Ну што, з чаго мы Паляцелі. разгон пачнем? Але давайте ніякіх гей-клубаў і вінных тэмаў. Нам Хуценька. забаранілі. Так. Пра свае справы хуценька. Там Я пісалі нешта? пакажу. Так. У нас быў адзін камент, што мы раскачваемся вельмі доўга і нас слухаюць не праз цікавасць да віннай тэмы ці да гей-бараў, а трэба пахутчэй. І калі шчыра, я гэтага чалавека слухача трошку разумею, бо я адзін раз пачала слухаць даўно, калі не разумела ўсяго смаку падкастаў доўгіх. І калі пачала слухаць падкаст і слухаю пра там як у каго справы, нейкія такія вось жыццёвыя дробязі, думаю, што я прыйшла слухаць пра літаратуру, навошта вы мне гэта расказваеце, таму маленечкая падтрымка моя ёсць у гэтым пытанні. А вы ведаеце гэтага каментатара прыватна? Не. Ну дык пайшоў ён. Будзем мы. Просто Лёша ёсць расказаць пра гей-бары. Не, я Расстраивайся, Лёша. Падкасты, гэта ж нібыта ты пад піўко сядзіш і сяброў сваіх слухаеш. Ну, калі не падабаецца, ну так праматай ты ўжо, матка боска. Вон Яўген столькі часу вытрачае, каб гэтыя тайм-коды зрабіць. Карацей, мы зараз паразмаўляем пра нешта іншае, і я зноў, хаця я ўжо рабіў гэта не пад запіс, але пакажу сваю новую цацку, я не магу нарадавацца. Мне нарэшце далі нармальны новы MacBook на працы. Вось, гэта MacBook Pro M4, 48 гигабайт аператывы, што даволі прыемна. Так. Лёш, уключи гэты гук святкавання, который у тебя ёсць. Я правда рады, бо у меня было так, у меня быў тыпу лепшы MacBook, пакуль я быў распрацоўшчыкам, потым я перайшоў менеджмент, мне такі, ну табе не патрэбна, аддавай на табе. Навошта табе менеджер ноутбук моцны? У меня зараз Air на M1 мой, а цяпер я пераходжу паціху ў такую штуку, як Product Engineer, ну і мне зноў патрэбна нешта палепш. Product Engineer? У вас ёсць такая спецыяльнасць? Я прапіхваю гэта, Калі што, я пакуль не існуе, гэта вось спецыяльнасць, якая там, дзякуючы шыі, можа з'явіцца, нічога сабе. Так, і таму я такі, ну все, я хочу трошечки пісаць, вайп-кодзіць ці пісаць код з дапамогай шыі, хто як гэта называе. Хочу тое, хочу сёе, хочу гуляцца з інструментамі. І вось моя цацачка не доехала, таму я рады. Это не про вино, это не про гей-бары, это про мой новый MacBook, і я могу про гэта размаўляць адзін. Мы за тебя рады, калі што. Ну, про вино, я лічу, таксама трэба паслухаць, дарэчы. Про вино? Ну, вино трэба піць, што про яго слухаць? Ну, ты ж мінулым разам распавядала, што у вас будзе цікавы досвед віна і бегу. Так, але літаральна 30 секунд мы з'ездзілі, ўсё класна, мы танчылі беларускія танцы, дэгуставалі мясцовыя віны, там праходзілі квест і класна праводзілі час, а вечарам пасля ўсіх дэгустацый, пасля гэтага чароўнага ружовага віна, якое стало маім фаварытам, вось беглі 10 кіламетраў ахвотная, і гэта мой найлепшы час. 10 кіламетраў я прабегла. Ну, сярэдні, капец. Это вельмі хутка, так? Ці не, 5-20? Карацей, 10 кіламетраў было за 52 ці 53 хвіліны. Ну, ад роботаў убяжыш, калі я памятаю, там, яны іх так хутка не бегаюць. У гэтым годзе так, але ў наступным недакладна. Карацей, але гэта вельмі круто, то бок мне ж ужо трошачку за 30, я хвалявалася, як гэта пасля дэгустацыі можна прабегчы 10 кіламетраў, але мне беглася так лёгка і так цудоўна. Але ўсё роўна алкаголь гэта зло. Не. Я зразумеў, каб пачаць бегаць, трэба спачатку крышачку віна бахнуць. Конечно. Не. Забавы забавамі, але алкаголь гэта зло і няма бяспечных дозаў алкаголю. На гэтым спынімся, давайте. Ну, толькі калі 0,3 піва, не? Але ведаеце, што цікава? Гэта ўжо больш пра падкасты, пра што я хацела сказаць. Упершыню ў жыцці я перажыла такі досвед. Я паслухала цягам 2 гадзін падкаст па-беларуску і без перапынкаў. Вось амаль што 2 гадзіны, і гэта падкаст, мой родны падкаст ад стваральнікаў праекта «Мой родны кут». Прывітанне, Ягор Вальс і Ягор з будучыні. 3. Вось. Гэта было чароўна, вельмі
класна, прыемна слухаць хлопцаў, конечно, у Але іх ж ты галасы на такія, што Патрыёне слухала, бо яны ў агульны доступ выкладалі гадзінавую версію, а на Патрыёне была двухгадзінавая з мэканнямі, бэканнямі, кукарэканнямі. акурат не, бо я памятаю, што Ягор казаў пра бэканні-мэканні, А, можа, ты але за пар іх... два выпускі паслухала, бо яны ўжо два выпускі выкладалі, хутчэй за ўсё. Круто. Мне падаецца, першы выпуск, ён таксама, ён не гадзіну, ён больш, таму што я паспела памыць посуд, потым простое, што мне было цікава, я такая добра памыю яшчэ і падлогу, бо мне хацелася працягваць іх слухаць, і прыйшлося, карацей, так, навесці парадак дома, пакуль Бачыце, якая карысць доўгіх падкастаў. Можна ўвогуле ўсё перарабіць. Але мы можем дадаць спасылачку, і агулам я хацела сказаць, што ребята робяць вельмі важную справу, яны займаюцца прафесійным дубляжом агучкай па-беларуску, і дзякуючы ім нядаўна ва Вроцлаве з беларусамі мы паглядзелі «Валадар пярсцёнкаў», першую частку, і вялікі дзякуй за працу, вялікі дзякуй за гэты падкаст, і кажу, вельмі прыемна слухаць. Наогул, дзякуючы Камбэгу і Вальсу, гэта вось два вядучых, з'явіўся падкаст прафесійны пра тое, як робяць агучку. Я, шчыра кажучы, на расійскай мове такіх не бачыў. Не тое, каб на беларускай. Таму, калі вы цікавіцеся агучкай, проста раем вельмі моцна. Класна, што яны бэканні-мэканні акурат выразаюць. Лёша, мы свае, на жаль, не выразаем, таму гучым хіба трошачку горш. Ну, як выразаюць? Яны потым прадаюць гэта за грошыкі. А у мяне для вас добрая навіна ёсць. Я зганяў на фэст Грай у Варшаву. Дарэчы, вельмі файны фэст. Без назвы, просто круты. Я набыў шапку без назвы на аукцыёне. Цяпер у мяне ёсць Алеся шапка, за якой ён хадзіў на дваровыя канцэрты. Але гэта асобная гісторыя. Справа ў тым, што там было шмат знаёмых людзей, і да мяне, я лічыў, 3 чалавекі мінімум падхадзілі і казалі дзякуй за тое, што вы робіце падкаст «Каласы пад сярпом шыі», што вельмі выдатная назва, што просто запамінаецца на 1, 2, 3. Ну што, 7 хвілін хобіць нашым любімым каментатарам разгона. Гэта раз амаль без віна і зусім без гей-клубаў і гей-бараў. Паехалі. Значыцца, першае, што мы зробім, мы раскажам, хто ж ўсё ж такі напісаў верш. Ці быў гэта Алесь Разанаў? Ці хто гэта быў і які з вершу быў які? Мне падаецца, там гледачы таксама каментавалі, ставілі на Алеся Разанова. Давай, Эмілія, паспрабуем ім адказаць і пойдзем ужо па навінах. Так, там было некалькі каментароў, і правільных, і няправільных. Мне вельмі падабаецца каментатар з нікам «Бутэлька піва», падабаецца і нік, і ход думак, таму што, канешне, ты меў рацыю, гэта акурат быў верш Алеся Разанова, гэта быў першы верш, который я чытала, гэта быў верш Алеся Разанова. Мне падаецца, калі хоць аднойчы пачытаць, што пісаў Алесь Разанаў, то потым гэта не забудзеш, не зблытаеш ні з чым. І так яно і было, канешне, вельмі прыемна, што нават пазналі аўтара. А другі, гэта верш быў створаны штучным інтэлектам. Дарэчы, вы ж ведаеце слова «заўзятар», так? Так. Вось цікавостка, што гэтае слова акурат прыдумаў Алесь Разанаў. Сур'ёзна? Чытала такое, здаецца, у Андрэя Хадановіча. Таму вось такі паэт-наватар і эксперыментатар. І калі я памятаце, я таксама расказвала факт, што яго адлічылі з універсітэта за тое, што ён спрабаваў падбіць усіх і зрабіць так, каб усе лекцыі чыталіся ва універсітэце па-беларуску, яго за гэта адлічылі. Вось такі Алесь Разанаў. І, дарэчы, у Андрэя Хадановіча ёсць выдатны выпуск пра творчасць, жыццё гаспадара Разанова, таму таксама раю паглядзець, можна будзе спасылачку таксама знайсці. Калі хтосьці нас слухае з Польшчы, прыходзьце, прыязджайце ў Варшаву да Андрэя, ён тут амаль што кожны месяц чытае выдатныя лекцыі па гісторыі, літаратуры, культуры. А я сказаў, куды? Варшаву. Ты Варшаву. просто награй там думкамі, ты награй. З без назвы тусіш. Ну. Круто. Вось, таму дзякуй усім, хто адгукнуўся, асабліва тым, хто угадаў. Так, я, падаецца, ставіў па-іншаму. Я, падаецца, казаў па-іншаму, але я ўжо не памятаю, потым перагляджу. Лёш, час адказваць за словы свае.
Ну так, мне трэба выбачыцца. Я, дарэчы, не ведаю, ці перад нашай слухачкай, ці пакуль што не, спадзяюся, што ўжо так. Мінулым выпуску мы распавядалі пра бенчмарк Беларусян Глу. Гэта штука, за дапамогай якой можна мерыць якасць таго, як штучны інтэлект працуе з беларускай мовай. І адна са стваральніц гэтага бенчмарку Вольга Гарыцкая. Я неправільна прозвішча яе вымавіў у мінулым выпуску, таму Вольга, выбачце, калі ласка, гэта выпадкова атрымалася. Цяпер мы вас ведаем дакладна па літарах. Прыходзьце к нам у падкаст паразмаўляць пра шыі і Беларусь і беларускасць. Клас, пагналі па нашых рубрыках. Першая з іх, як заўсёды, тая, якую я ўсё ніяк не магу выгаварыць, але сёння паспрабую буйныя гульцы. Yes. І мы пачнем з антропіка. Вось, і як, магчыма, некаторыя слухачы і слухачкі ведаюць, што мне вельмі цікава тэма шыі і псіхічнага здароўя. Я ў кожны раз прыношу тэмы пра гэта ці навокал гэтага. І гэты раз вельмі добрая навіна, вельмі файная. Гучыць яна так. Цяпер Клод можа спыніць вашу размову са штучным інтэлектам дзеля ўласнага псіхічнага здароўя. І, цытую, антропік дадала функцыю, якая дазваляе AI-памочніку спыняць чаты з агрэсіўнымі карыстальнікамі, посылаючыся на праблему карысці штучнага інтэлекта. І, так, выклікаючы дыскусію, аблічвае свядомасці. Гэтая функцыя уключаецца толькі ў выпадках, калі антропік называе экстрэмісты, вельмі па-беларуску, экстрэмальнымі выпадкамі. Я ўжо думаў, з беларусамі там неяк это пракамунікавалі. Вось. Калі вы будзеце зневажаць бота, паўторна патрабаваць незаконны контент або настойваць на любых дзіўных рэчах, якія вы хочаце зрабіць, пасля таго, як вам шмат разоў сказалі не, Клод вас адключыць. І гэты чат больш немагчыма будзе працягнуць, можна будзе толькі пачаць новы, але і там можа здарыцца тое самае. Як па мне, супер. Я ўпэўнены, што все яшчэ гэта працуе не на 100%, але накірунак класны. Мне падаецца, што думаеце? гэта ўсё наступствы тых самых навінак, які мы абмяркоўвалі пра самазабойствы і, дарэчы, якія працягваюцца. Пачалі вярцецца, круціцца гэтыя сервісы і ўбудоўваць такія механізмы. Там жа хтосьці з вас скідаў навіну пра тое, што ў чаце GPT там нібыта намагаюцца яго навучыць адказваць не, таму што заўсёды навучалі адказваць на ўсе пытанні. Так. Вось. Ну, цікава. Паглядзім, куды я кадысьці расказваў, што я ў грок хадзіў за псіхічнымі парадамі, ну як, патэставаць грок. Таксама мне было цікава, і я нешта прям форсіў яго, як это сказаць, патрабаваў ад яго вось, выдаць мне там нейкую інфармацыю, і он мне все казаў, што трэба ісці да доктара. І ў нейкі момант нават всплыла такое мадальнае акенца, якое сказала ўсё, тыпу, вы занадта там... Оно не закрыла чат, але оно мне высветліла такое мадальнае акенца, якім сказала, што вы занадта патрабуюць, ну, крыцей, нешта ў стылі, мы вам не дадзім гэтую інфармацыю. Дарэчы, пра гэтыя мадальныя акенца, а вы ведалі, што чат GPT можа ў паліцыю звяртацца, калі вы там некую абздуру пішаце? Ну, вось, можа? пасля таго, як прынёс навіну, я ведаю цяпер так. Ну, таксама ось навіна была, я проста здзівіўся, якраз згучная з гэтай, так, ён можа выклікаць паліцыю. Я так зразумеў, это працуе толькі ў Амерыцы пакуль што, але ну, такімі тэмпамі хутка і псіхолагаў нам будуць выклікаць. Яны скануюць чаты, сапраўды, і калі там нешта прям зусім ужо такое складанае, экстрэмісцкае, так сказаць, то так, прыязджае, ну, не прям прыязджае, можа, хаця я не ведаю, як ты выглядае, можа і прыязджае паліцыя. Вось. Ці не абмежаванне гэта свабода слова? Складана. Чаму сёння прыватная кампанія вырашае, аб чым можна размаўляць, аб чым не? Таксама складана. Хочам мы больш самазабойстваў і забойстваў таксама не. Таму пакуль ідэальнага інструмента не існуе, напэўна. Вас не пужаюць такая праактыўнасць гэтых сістэм? І так і не, як я толькі што сказаў. Ну, тыпу так, сёння яны нам проста могуць адказаць не, а заўтра яны на нас доктара выклікаюць і ўсё, і праз звычайную перапіску у цябе ні правоў не будзе, нічога не будзе. І сацыяльны рэйтынг яшчэ панізіць. Але ў мінулым выпуску, калі мы размаўлялі пра тое, што могуць быць дзяржавы і туды можа укараняцца гэтая сістэма штучнага інтэлекту, якая будзе удзельнічаць у кіраванні краінамі, дзяржавамі, то гэта ж таксама можа палохаць.
Ну, ведаеш, калі ты пра дзяржаву думаеш, што там зразумела, што ёсць адказнасць юрыдычная, калі ты просто размаўляеш з сеткай, якой ты сам яшчэ і $20 за размову заплаціў. Хутчэй за ўсё, там недзе ў пагадненні карыстальніцкім было прапісана гэта ўсё, але ж хто чытае гэтае пагадненне, так? Падаецца, я ніводнага ў жыцці не прачытаў, хаця столькі іх прыняў. Страшна. Ну так, складана, я не ведаю. Ці я хачу, каб мае чаты сканаваліся? Ну не хачу. Ну, прямо адказваючы, не, хаця там няма нічога. Так, хаця няма нічога там такога, але я б не хацеў. Але... Ладно, все. А мы вельмі запрашаем нашых слухачак і слухачоў падзяліцца вашымі думкамі на гэты конт, ці гэта абмежаванне свабоды слова, ці не. Што з гэтым рабіць? Як вырашыць праблему? А мы пакуль пойдзем далей. Лёш, OpenAI. Калі ўжо закрануў OpenAI, там шмат навінаў было, але дзве, якія мне больш за ўсё спадабаліся, яны сугучныя. OpenAI адкрываюць новыя кірункі працы. Вось. Мы звыкліся з тым, што яны просто робяць нейрасеткі і сервіс ChatGPT, а яны тут, па-першае, запускаюць, вот уже запусцілі OpenAI for Science, OpenAI для навукі. Гэта асобны падраздзел кампаніі, аддзел кампаніі, які будзе займацца падтрымкай навукоўцаў. Яны туды ўжо нанялі вельмі таленавітых міжнародных навукоўцаў, якія будуць не тое, каб займацца, ну просто OpenAI также навукай займаецца, яны ж гэтыя сеткі робяць таксама з навукоўцамі. Але гэтая кампанія будзе займацца укладам у навуку глобальную. Ну і мэта ўсё ж такі у іх, канешне, паскорыць навуковыя адкрыцці, у прыватнасці, у тым ліку матэматычныя. Але цікава. Гэта, напэўна, першы такі гучны выпадак, калі такая штучна-інтэлектуальная кампанія напрамкі падтрымлівае навуковы свет. І другая сфера, у якую яны пайшлі, нечаканая вельмі, яны хочуць зрабіць канкурента LinkedIn-у. Вось. Нібыта, як гэта будзе выглядаць, незразумела, яны просто падзяліліся сваімі планамі, што да сярэдзіны лета наступнага года яны запусцяць канкурента LinkedIn і яшчэ будуць рабіць AI-курсы і выдаваць сертыфікаты. Нібыта яны якімсьці чынам будуць злучаць разам кампаніі і карыстальнікаў сваіх. Вось, якія у вас думкі, як гэта можа выглядаць? Я не ведаю. Можа, якая-нибудь реклама кантэкстная з'явіцца ў чаце GPT, тыпу, эй, ты тут пытаў пра цукар, а не хочаш папрацаваць на цукернай фабрыцы? Штосьці такога кшталту. Я не ўпэўнены, што гэта будзе, што яны будуць там злучаць людзей з цукерных фабрык і працаўнікоў такіх. Я думаю, што гэта будзе ўсё ж такі тэхналагічная платформа, і гэта сапраўды забойцца LinkedIn. Што гэта забойцца LinkedIn менавіта, то бок такой працы больш тэхналагічны, так? То бок, што людзі будуць туды самі прыходзіць. Чаму гэта будзе папулярна? Бо там будуць працадаўцы. А адкуль OpenAI будзе ведаць пра тое, што я распрацоўшчык, а вось гэтаму дзядзьку з яго кампаніі патрэбны распрацоўшчык? Я ж не даю яму гэтую інфармацыю. Ну, як LinkedIn ведае. А? Людзі самі прыходзяць, людзі сам прыходзяць. Ну, вось і так, і туды сам прыйдзеш. Так, а пры чым тут штучны інтэлект? Та ні пры чым, проста каб людзей на нім наймаць. Так. Я не ўпэўнены, што гэта неяк звязана менавіта. Ну, можа, алгарытмы будуць нейкія распрацаваныя штучным інтэлектам, але ты туды будзеш прыходзіць сам, бо тебе будзе патрэбна праца, і ты будзеш вельмі хацець яе знайсці, і там будзеш сядзець і чакаць таксама. Вось, я думаю, што праз папулярнасць OpenAI цікава, якая яна будзе яшчэ праз год, гэтая папулярнасць. Вось. Не, ну разумець, такім чынам OpenAI можа сказаць, што а заўтра мы адкроем цукерную фабрыку. Просто так. Назовем яе OpenAI Sugar Fabric. І ўсё. Я просто чуў, што яны хочуць зрабіць браузер. Я чуў, што яны хочуць зрабіць сацыяльную сетку. Ну, браузер, сацыяльныя сеткі зразумелыя. Яны дадзеныя карыстальнікаў будуць выкарыстоўваць для навучання сваіх сетак. А вось навошта ім з LinkedIn канкураваць? Тут тыпу, бля. Ладно. Ну, цікава. Там же запуск толькі праз год, таму што за год можа адбыцца ў свеце ў іх... Можа, мы яшчэ не ведаем, што адбудзецца ў свеце за гэты год. Можа, праз год нам не будзе патрэбна ні LinkedIn, ні яго канкурэнта да OpenAI, так што... Толькі адзін OpenAI нам будзе патрэбны ва ўсім свеце. Я б, канешне, чакаў хутчэй, ведаеце, што не месца, дзе будуць спалучацца працадаўцы і працаўнікі, а месца, дзе будуць AI-агенты, ведаеце, выстаўляцца.
як это AI Agent Marketplace, так? То бок месца, куды ты прыходзіш і абіраеш сабе працаўніка, толькі AI-агента ад розных кампаній і за розныя кошты на розныя тыпы задач. Ну, Вось яшчэ можна, гэтага я пэўна, б чакаў. сказаць, ведаеце, што такім чынам OpenAI на нашых вачах ператвараецца ў карпорацыю, што, напэўна, для кампаніі добра, для нас не вельмі добра, бо яны зараз будуць зарабляць грошы на розных галінах і з цягам часам стануць там нібыта Microsoft ці Google буйной кампаніі, якая ўплывае на ўсе сферы нашай дзейнасці. Цікава, Калі пажывем, у іх пабачым. навукоўцаў штосьці атрымаецца, яны будуць там выдатна развіваць гэты накірунак, то я буду за іх толькі радая. Ну, так, у гэтым ёсць свае плюсы, канешне. У мяне ўсё на гэтым з OpenAI. Ну, па факце, што тут яшчэ скажаш? Трэба чакаць, правильно? Да нам все, ну, не год, можа будуць нейкія інсайты выплываць раней, але... Так. Гэта хтосьці на тваім ровары паехаў? Гэта у мяне адчыненае акно. Окей. А мы ідзем далей, мы ідзем у мету, і тут, канешне, чаму я смеюся, ну, бо мне смешна, не ведаю, хаця гэта, можа, і не так смешна. Карацей, навіна. Дарагая каманда Мета, даследчыкі, якіх Цукерберг перацягнуў за мільярды, ужо звальняюцца. Літаральна дарагая. Ну, так, і там прям... Так, і там прям, таксама цытую, Мета заплаціла велізарныя сумы, каб перацягнуць вядучых спецыялістаў па машынным навучанні, але ўжо некалькі з іх пакінулі кампанію. У тым ліку былыя супрацоўнікі OpenAI, якія вяртаюцца назад, а таксама яшчэ людзі з іншых кампаній, магчыма, я не ведаю, адкуль яны там з Антропіка яшчэ дзесьці іх скупалі. Вось, прычыны сыходаў афіцыйна не тлумачацца, але паведамляецца пра хаос і празмерны кантроль з боку Марка Цукерберга ў новым праекце Superintelligence. Вось. Бляха, за Мета такія апраўдваецца. грошыкі можна было б ужо і паддацца кантролю Цукерберга, слухайце, ну, сапраўды. Ну, бачыце, выбар ёсць. Там можна, напэўна, не паддавацца. То я не ведаю, так. Можна там прыняць офер. Я не ведаю, там же, напэўна, плаціцца нейкія грошы просто за тое, што ты прымеш офер. Хутчэй за ўсё, яны выплачваюцца з цягам часу. Табе трэба, умоўна кажучы, прапрацаваць там 2 гады, каб атрымаць 20% гэтых грошай, потым 5 гадоў, каб 50, такім чынам. Я чуў просто пра sign-up бонус, але я не ведаю, як он працуе дакладна. Ці ён не адразу? Але слухайце, Цукерберг такім макарам, ён сам сабе супрацьстаіць, бо ён казаў, нібыта такія грошы плоціць гэтым людзям, каб яны ўвогуле не думалі пра грошы і нібыта таварылі, рабілі тое, што ім хочацца, бо менавіта праз гэта навука ідзе наперад. А сам, ну, відавочна хацеў, каб яму рабілі тое, што ён скажа. Хутчэй за ўсё, ну, гледзячы на гэтую навіну. Ён все хацеў у шлеме сваім ужо нешта рабіць больш цікавае. У метаверсе, які нам хацелі зрабіць. Ладно. Мы ж гэта абмяркоўвалі раней, праўда? Вось усе гэтыя перацягванні і так далей. Тое, што не прыходзілі. Ну, тады мне падаецца, гэта у прынцыпе магло бы быць прадказальна, калі там гэта ўсё такім кліва адбывалася, іх так перацягнулі, а тут працэсы не наладжаныя, або не ведаю. Слухайце, там яшчэ карпаратыўны шпіянаж 100% быў. Магчыма, шмат з гэтых людзей пайшлі туды проста, каб пабачыць, што там адбываецца, спецыяльна наўмысна потым зайсці назад. Ну, там гэта мір вялікіх грошай і вялікіх тэндараў і вялікіх бізнесаў, а не проста навукоўцаў. Там 100% робіцца нешта, як здаецца. Мне падабаецца, што ў Штатах, я не памятаю, ці гэта ў канкрэтным штаце, ці гэта агулам ва ўсіх злучаных штатах Амерыкі ёсць гэты закон, так што ты не можаш прывязаць да сябе супрацоўніка нічым. Ніякімі кантрактамі ты не можаш ім забараніць не працаваць. Калі ты працуеш, напрыклад, у OpenAI, ты не можаш забараніць сыходзіць у Мету ці ў Антропік. І гэта вельмі класна. А такіх законаў, наколькі я ведаю, асабліва нідзе і не існуе. Non-compete agreement, так? Договор об неконкуренцыі. Ну ладно, можа у Еўропе існуе, бо ў Беларусі, я памятаю, на маёй памяці таксама працадаўцы айцішныя пужалі цябе гэтым, але юрыдычна гэта немагчыма ў беларускім заканадаўстве зрабіць. Кампаніі могуць дамаўляцца адна з адной і потым праз суд судзіцца адна з адной, але ты ў гэтым не ўдзельнічаеш. Ну, нібыта, калі там Microsoft з Apple кагосьці пераманіў, то вінна не гэты чалавек, які зайшоў, а вінна кампанія там Apple, і потым яны судзяцца. Я вось пра такое чуў. Ну вось тут, як робяць, тут у кантрактах прапісваюць проста
ты не можаш тыпу працаваць 5 год пасля таго як ты сыдзеш з нашай кампаніі, ты не можаш працаваць в і потым просто пералічаюць кампанію. Вось тут опять так. Не ўсе, напэўна, не буду казаць за ўсіх, але не аднойчы я чуў тут пра такія штукі. Не ведаю, як гэта з юрыдычнага пункту гледжання. Магчыма, гэта таксама нешта тыпу папугаць. Вось, не ведаю. Трэба удакладняць. Адносна Беларусі, дарэчы, акурат у адной з кампаній, дзе я працавала, у нас нібыта быў такі дакумент, і ён падпісваўся, і заўсёды была гэта вісела пагроза, што там, не дай Бог, ось туды пойдзеш, і гэта будзе мець нейкія там юрыдычныя наступствы. Але, канешне, нейкіх рэальных кейсаў не было, таму... Я зараз баюся схлусіць, але... Магчыма, гэта ўсё ўпіраецца ў якую-нибудь канстытуцыю пэўнай краіны ці рэзалюцыю о правах чалавека. Магчыма. То бок, калі ты знойдзеш там добрых юрыстаў, яны, магчыма, табе дапамогуць, вось, карыстаючыся раскруціць наверх, так? Так, дакументамі даказаць, што там кампаніі былі неправы. Але гэта ўжо пытанне таго, колькі ў цябе грошай ёсць на добрых юрыстаў. І гэта таксама карыстаюцца часам. У мяне ёсць страхоўка юрыдычная для працы на всякі выпадак. У нас жа ёсць слухач, который у гэтай тэме вельмі добры знаўца, то, можа быць, ён нам... Скажыце нам, падкажа. Так. Засудзяць ці не засудзяць? Вось, і ад мяне наступная навіна, апошняя у буйных гульцах. І літаральная навіна аднім сказам. Mistral AI атрымаў 1,3 мільярда долараў інвестыцый ад, насамрэч, сукупнасці інвестараў, але галоўны там ASML, і гэта вядомы вытворца чыпаў з Нідерландаў. Ну, ўсё, мне просто спадабалася навіна. Не, мне просто спадабалася навіна, што Містраль жыве, што Містраль ўсё ж такі ўсё яшчэ... Я б крышачку дадаў. Калі ты гэтую навіну пакінуў, Эмілька, прабач, але тут трэба даць тлумачэнне, бо насамрэч навіна вельмі моцная для нас, тых, хто жыве вось на гэтым еўрапейскім кантыненце. Кампанія Містраль адзіная, якая робіць штучны інтэлект сур'ёзна ў нас тут. Яе не было буйных, скажем так, кампаній, якія падтрымлівалі, партнераў буйных. Там нібыта былі чуткі, што Apple хоча яе набыць, але яны не пацвердзіліся. І вось кампанія SML шмат грошай туды ўкладае, становіцца адным з асноўных партнераў. Кампанія SML, пра яе мала хто ведае, насамрэч, не з тэхнічнага свету. Вось, напрыклад, я думаю, што шмат хто чуў, што ў Тайвані выпускаецца 30% ўсіх чыпаў, там праз гэта за Тайвані ідзе там бойка, так, і ўсе ведаюць, што калі ў Тайвані ўсё спыніцца, то у нас не будзе камп'ютараў, відэакарты, увогуле будзе крыза. І так яно і было. Вось, гэтым займаецца кампанія TSMC тайваньская. Пра яе шмат хто чуў. Але справа ў тым, што кампанія TSMC закупае станкі ў кампаніі SML нідерландскай, так, яна ж нідерландская. Так. І атрымліваецца, што ўсе станкі, на якіх робяцца амаль што ўсе чыпы ў свеце, выпускаюцца адной кампаніяй ASML. І атрымліваецца, што самая вось такая крытычна важная кампанія для ўсяго свету тэхналогій, яна зараз становіцца партнерам кампаніі Mistral AI. І з гэтага пункту гледжання можа атрымацца, што Mistral у нейкі час будзе канкурэнтам і для OpenAI, і для ўсяго ЗША. Таму што ЗША накідвае павадок на Еўропу штучна-інтэлектуальны, а ў такім тандеме SML з Містралем таксама змогуць у адказ сказаць США: знаеце што, ведаеце, што мы зараз станкі не будзем нікому прадаваць, таму давайце-ка вы таксама мееце там сумленне і павадок так моцна не зацягваеце. Вось. Так, дзякую, Лёш, за тлумачэнне, сапраўды гэта так. Тут у Нідерландах гэтая кампанія вельмі на слуху. Чаму? Па вельмі таксама цікавай смешнай прычыне. Калі толькі ў Нідерландах адбываюцца выбары, то заўсёды ёсць некалькі краін тут навокал, якія адразу запрашаюць кампанію ASML пераехаць да іх. Вось як толькі нібыта, ведаш, нейкія нестабільныя, змена ўлады, так, это таксама стабільнасць і нестабільнасць, добрае пытанне, і заўсёды прапануюць кампаніі ASML за там просто нейкія нереальныя колькасці мільярдаў долараў пераехаць да іх, но бо ўсе разумеюць, што гэта вельмі крытычная інфраструктура. Вось, на гэтым мы скончылі нашу тэхнічную навіну. Давайте пра справядлівасць. Як было нормально. Добра. Давайте пра справядлівасць. Вельмі хутка. Окей, пра справядлівасць, зноў жа і пра ўсё тую ж антропік.
Значит, Антропік пагадзілася выплаціць 1,5 мільярда даляраў аўтарам, чые кнігі былі незаконна выкарыстаныя для навучання яе шыі мадэляў. Так. І гэта найбуйнейшае пагадненне па аўтарскіх правах у гісторыі ЗША, але паколькі пацярпелых вельмі шмат, іх там больш за 500 000, то сума выплаты на кожнага атрымаецца насамрэч невялікая, там каля 3000 даляраў. Але агулам проста цікава тое, што фактычна гэта прэцэдэнт, такога не было, і многія аўтары там далей судзяцца і з Microsoft, з OpenAI і Meta, што сведчыць пра рост праблемы выкарыстання аўтарскіх правоў у эпоху штучнага інтэлекту. Вось. Ну, гэта... Таму... Гэта людцы, так. гэта піпец. Гэта піпец, канешне. Ты Просто, з пазітыўнага а як... гледжання Так. ці з негатыўнага кажаш? І з таго. Ну, гэта прэцэдэнцішча. Гэта просто піпец. Там... Па-першае, гэта самая буйная справа, самая гучная пра аўтарскае права шыі, якая у нас была. Па-другое, яе аўтары нібыта выйгралі. І зараз усе будуць судзіцца. І не толькі з Антропікам. Тут вельмі цікава, як увогуле дазналіся, што Антропік выкарыстоўваў пірацкія кнігі. То бок відавочна, што Антропік нейкім чынам даў доступ да сваіх датасетаў, да сваіх дадзеных, на якіх навучаўся. А праз гэта з такімі ж запытамі могуць прыйсці і да OpenAI, і да Фейсбука. Яны там усе калоцяцца ад гэтага, бо зразумела, яны навучаліся на пірацкіх творах таксама. Ну, мы ўжо пра гэта распавядалі, бо проста немагчыма адсачыць увесь контент, на якім навучалася сетка. Але тут ёсць яшчэ навіна ў тым, што суд усё ж такі прызнаў выкарыстанне набытых кніг легальным. І зараз ты же Містраль, да хто заўгодна будуць просто пачкамі скупаць у Амерыцы гэтыя кнігі і навучаць на іх нейрасеткі. Таму тут з двух бакоў вельмі цікавыя вынікі. З аднаго боку аўтары у прыбытку засталіся, з іншага боку і аўтарскае права крышачку зніжана цяпер. Цяпер на звычайных кнігах можна навучаць нейрасеткі. Ну, я не веду, ці выйгралі, як ты кажаш, аўтары. 3000 даляраў на Ну, слухайце, кампанію. калі ў цябе кніга Там не каштавала адбылося суда. Там не адбылося суда, бо гэта было дасудовае пагадненне, і просто на яго пагадзіліся, каб не панесці яшчэ. Ну, а чаму не выйгралі? больше. Глядзіце, гэтыя нейрасеткі, яны кнігі не могуць не могуць дубляваць. Не можаш у нейрасеткі папрасіць табе прачытаць Гаррі Поттера. Яна гэта не зробіць. Яна не ведае Гаррі Поттера дасканала. То бок капіравання тут пірацкага не будзе. З іншага боку, вось ты такі аўтар узяў, напісаў кніжку, прадаеш яе за 15 даляраў. Тут табе хоба адсыпалі яшчэ трошку зверху. Ну, нормальна, не? Чаму не? Але просто маштаб гэтага ўсяго такі неверагодна вялікі, і просто складана ўявіць, як тут і аўтарам, і кампаніям. Цікава, як яны будуць Да-да. гэтыя грошы вось дасылаць гэтым аўтарам, так? Бо іх там 500 000. Ось гэта ж колькі бюрократычнай працы будзе, каб усё гэта апрацаваць, усё гэта даслаць. Да каб нормально Антропік- гэты. Так штучны Клода інтэлект Ген- дапаможа там уже Ну, штосьці. Клода Ген все зробіць. Не ведаю. Ну, але, канешне, прэцэдэнт вельмі моцны. Ну так, і цікава, што яны такія, окей, мы не будзем рызыкаваць рэпутацыяй, мы з вами дамовімся перад судом, калі ў той же самы час все іх канкуренты судзяцца насамрэч, і OpenAI, і Meta, і все судзяцца, і яны маглі б таксама гэта пачаць. Гэта бесканечны, бясконцы працэс, які можна гадамі судзіцца, невядома да чаго гэта дойдзе, а яны такія, не, мы вам выплацім 1,5 мільярда даляраў, гэта немало. Вось, і можа... Але Так 3000 будзем даляраў мала. Ну, таксама правда. Ну, такіх навін Так, будзе ідзем ўсё далей. больш і больш, канешне. Вось наступная навіна, яна вельмі моцна звязана. Яна адбылася акурат пасля ось гэтага пагаднення Антропіка з выплатамі. Warner Brothers, усім вядомая кампанія, якая выпускае шмат кіно, у прыватнасці супергеройскага кіно, падалі ў суд на Midjourney. Midjourney — адна з самых знакамітых сетак, якая малюе відарысы. Адна з самых першых. Падалі ў суд за тое, што нібыта гэтыя сеткі малююць персанажаў з коміксаў DC і з іншых твораў, якімі валодае Warner Brothers. Ты просіш яе намаляваць табе Чалавека-паука, яна малюе Чалавека-паука. Ты просіш намаляваць вокладку з Бэтмена канкрэтнай часткі, яна табе малюе нібыта Крысціяна Бэйла. Гэта чалавек, які граў гэтага... То бок яна малюе амаль што тое, што было ў кіно.
І там вельмі цікавае патрабаванне. Warner'ы патрабуюць заплаціць Midjourney типа $150,000 за кожны твор, які можа маляваць гэтая сетка. А Warner Bros. Вельмі шмат контенту, там кошт можа пайсці на сотні мільярдаў даляраў. Ці аддаць увесь прыбытак, які атрымаў Midjourney ад парушэнняў, што таксама вельмі дзіўна, бо невядома, як лічыць гэтае парушэнне. То бок літаральна трэба будзе палічыць, колькі відарысаў Midjourney згенерыла з гэтымі персанажамі, потым палічыць, колькі яны грошай на гэтым зарабілі, а пры гэтым у Midjourney там вельмі дзіўная мадэль аплаты, там сам Midjourney, напэўна, не разумее, як яны прадаюць свой сервіс. Ну і карацей, і зараз яшчэ у Warner'аў ёсць вось гэтая карта з тым, што ёсць прэцэдэнт ад антропікаў. Прынамсі, і ў Midjourney ёсць гэты прэцэдэнт, таму што Warner'ы думаюць, што Midjourney прызнаюць пірацкім сервісам і прыйдзецца плаціць. А Midjourney наадварот думаюць, што ўсё гэта прызнаецца нібыта легальным выкарыстаннем, таму што яны нібыта навучаліся на фільмах, якія самі набылі. Ну, таму будзем сачыць, як гэта ўсё адбудзецца у будучыні. Так, і падкрэслім, што гэтую навіну нам прынеслі нашы слухачы, таксама наш слухач, ужо наш партнёр з канала Late on AI for Lawyers. Ну так, падпісвайце. Штучны інтэлект для юрыстаў не толькі. Мы прынесем спасылку ў апісанні. Дзякуй. Нам насамрэч перад кожным падкастам ужо другі раз прыносяць спіс спасылак цікавых, і дзякуй за гэта. Слухайце, у мяне да вас пытанне наконт гэтай навіны. Але ну, а ў якім мы свеце будзем жыць, калі гэтыя соцсеткі не змогуць маляваць, там, не ведаю, персанажаў, да якіх мы звыкліся. Вось там я колькі не намагаўся Gemini намаляваць мне пацу-вацу прасіць, ён ні ў якую. Ну вось навошта мне сетка, якая не можа маляваць нічога, што мне адгукаецца. Калі я гэта не буду выкарыстоўваць як камерцыйную дзейнасць, чаму мне нельга папрасіць, каб мне намалявалі Бэтмена, каб мне намалявалі, я не ведаю каго там, Маляваныча. Ну чаму не? А калі будзеш выкарыстоўваць у камерцыйнай дзейнасці? Ну тады ўжо я павінен несці, напэўна, адказнасць. Прычым я ж патрабаваў, каб мне гэта намалявалі, я гэта выкарыстоўваю. Я нібыта тут творцам выступаю, а гэты інструмент з'яўляецца проста інструментам у маіх руках. Ну тут жа прэтэнзія не ў тым, што ты генеруеш як творца, а ў тым, над чым яны навучыліся. Што яны не спрасілі Warner Bros., так, ці можна мы выкарыстаем все вашыя фільмы, все вашыя коміксы. Ну так добра, а мастак, які намалюе Бэтмена, які перамалюе вокладку гэтага Бэтмена, ён таксама будзе судзіцца з Warner Bros. За тое, што ён намаляваў? Калі ён будзе яе прадаваць, так. Warner Bros. Прыйдзе да яго, конечно. Так. А каб ты, напрыклад, уявіць сябе на месцы творцы, на месцы аўтара чагосьці арыгінальнага, што потым хтосьці выкарыстоўвае, робіць гэта вельмі масавым і прадае, выкарыстоўвае ў сваіх мэтах. Напэўна, у цябе б таксама ўзніклі пытанні, бо гэта ж плён тваёй творчасці і працы. Не заўсёды. Залежыць ад мэтаў творцы. Калі творца робіць свой твор для таго, каб несці яго ў масы і ў яго ўсё добра з грашыма, то, напэўна, гэтаму творцу будзе без розніцы. Прадаюць яго твор, не прадаюць, галоўнае, што ён распаўсюджваецца. Але калі ты на гэтым грошы зарабляеш, і табе гэта вельмі важна, то, канешне, ты будзеш адстойваць свае правы. Так, таму яны і адстойваюць, таму Warner Bros. Але, бляха, просто Warner Bros. Гэта карпорацыя зла. Вы, я не ведаю, ці ведаеце вы... Там же у Warner Bros. Скандалы былі, што іх уладальнік просто сабе адсцёгвае 99,9% усіх заробкаў, а гэтыя супрацоўнікі там просто атрымліваюць на хлеб. І ўсё. Разумееце? У мяне праз гэта... Але наўрад ці гэта можа быць апраўданнем. Ну так, конечно, згодны. Так. Ну, цікава. Дайце таксама знаць у каментарах, што вы думаеце на гэты конт. Все такое, вось, все неадназначна, незразумела, хто правы тут. Ну, як Лёша кажа, а што мы будзем рабіць, калі не змогуць сеткі маляваць Чалавека-павука? Ну, намалююць нешта, да чаго мы прывыкнемся. Так, намалююць нешта новае. Не ведаю. Лёш, ты ведаеш, што такое просто... Лабубу? Добрае пытанне. Лабуду? Лабубу. Лабіду, да. Не ведаю. Ну вось, бачыш, існуюць яшчэ нейкія іншыя штукі, якія вельмі папулярныя. Эміля, ты ведаеш? Ну так. Я ведаю, таму што ў мяне ёсць дачка. Евгена, ты адкуль ведаеш?
У меня есть сестра молодшая, ну, не настолько молодшая, Не, ну, у але... мяне таксама ёсць сястра малодшая, але ёй 24 гады. Ну, Не, карацей, хіба Лабубу Лабубу. гэта новыя Бэтмены, не ведаю, новыя Бэтмены, Спайдермены, это вось такая таксама такія лялькі. Цікава, слухайце, надо было. Я зразумеў, у чым ваш point of Так, view. звыкнемся, Кропка знойдзем новых гледжання. Мгм, сабе окей. куміраў. А мы пераходзім з Далей вами пра да культуру, канешне. Эмілія, давай. Культура, ніякіх тэхналогій увогуле не існуе. Давай. Так, але ўсё ж такі, канешне, трошку пра тэхналогіі. Карацей, у варшаўскім метро ёсць прастора, дзе можна рабіць розныя перформансы, спектаклі і гэтак далей. І вось адно з апошніх там акурат паказвалі, прадстаўлялі спектакль беларускіх актораў, прыватнасці Ірыны Купчанкі, акторкі з Гародні. І гэта быў спектакль пра нейрасеткі і пра адносіны чалавека і машыны. Я не буду спойлерыць, хаця я яго і сама не бачыла. Ребята плануюць паказаць яго ў іншых гарадах Польшчы таксама, але агулам там гісторыя пра жанчыну, якая доўга ўзаемадзейнічала са штучным інтэлектам, і гэта ўсё не туды пайшло. Вось. І цікавая рэжысёрка Вікторыя Ягорова кажа, што ў спектаклі былі такія сцэны, як аргазм, як сустрэча з боскім, і гэта моцныя моманты. Калі ўявіць, што размова агулам пра штучны інтэлект і вось у тым накірунку, то так гучыць інтрыгуюча. Так, гэта не тая жанчына, якую мы абмяркоўвалі ў другім, напэўна, выпуску, якая зайшла ад мужа са штучным інтэлектам. Прабачце, я не мог не праратаваць. Тая хіба была з Амерыкі. Але цікава, карацей, і агулам сэнс гэтага спектакля, з таго, што з гэтай навіны, гэта акурат таксама гэта вечнае пытанне актуальнае цяпер, што будзе са штучным інтэлектам, для чаго ён, якая небяспека за гэтым, чый кантроль і гэтак далей. Таму, калі раптам пабачыць абвестку ў вашым горадзе, то можна схадзіць паглядзець. А на якой мове, дарэчы, не ведаеце? Па-беларуску? Так, цікава, Па-беларуску? конечно, што па-беларуску. Офігенна. Ну клас. На беларускай мове, у навіне так і сказано. У польскім метро можна рабіць на беларускай мове тэатральныя пастаноўкі пра штучны інтэлект. Мне вось толькі гэта ўжо голову выносіць. Офігеть. Ну так, у Польшчы Мне падабаецца, што ты здзіўляешся. Не, ну, давайте так. Забарон размаўляць на іншых мовах няма. Ці часта вы бачылі тэатр у метро? Ну вось, давайте шчыра. Я ніколі не бачыў. Ну ладно, я і ў тэатры быў разоў 5 в сваім жыцці, але... Ну гэта ж не ў сэнсе, што яны на рэйках выступаюць і не ў вагоне метро. А як? Але, канешне, агулам гэта не самае цяжка, не так проста ўявіць метро і пляцоўку пад выступ і гэтак далей, але калі улічыць накірунак, бо у навіне ж акурат было пра тое, што гэта штосьці дастаткова незвычайнае, такое перформанс, таму акурат, я думаю, пляцоўка метро можа пасаваць, тым больш гэта Варшава. Я думаю, у Варшаве шмат чаго ёсць, чаго нам у Рослаўскім цяжка ўявіць, там зразумець. Ім таксама цяжка зразумець шмат нашых рэчаў, якія ў нас нашмат выдатнейшыя, таму прыязджайце да нас. Я б спытала, якія, спадзяюся, ты... Бойка паміж Вроцлавам і Варшавай ніколі не скончыцца. Вось. Але насамрэч супер цікава, мне падабаецца, што беларускі тэатр ужо падхапіў, беларускі незалежны тэатр, канешне, падхапіў ужо тэму штучнага інтэлекту, ужо нешта зрабіў і таксама прапрацаваў тэму, якую мы тут з вами таксама падымалі некалькі разоў пра шыі псіхоз, так, ну, ці пра наступствы, якія могуць быць, калі карыстацца шыі занадта моцна. Кайф. Шкада, што я хутчэй за ўсё гэты тэатр не пабачу, але магчыма, калісьці будзе запіс, ну, ці я калісьці даеду. Можа, якраз прыйдзецца прыехаць ва Вроцлаў табе. Так. Цікава. Ідзем далей. Лёш, яшчэ нейкі каментар у тебе ёсць? А не, я просто офігеваю. Я зараз зайшоў на віну, каб паглядзець, што там да чаго, і я, канешне, мне сорамна праз тое, што я гэту навіну хацеў не пусціць у наш выпуск, бо... Я просто цяпер думаю, ты здзіўляешся шчыра, ці гэта як бы эмоцыі, таму што, ну... Не, ну шчыра, сур'ёзна, шчыра. Па-першае, ну, карацей, так, вельмі... Я б схадзіў з задавальненнем, насамрэч. Ну так.
І калі ласка, калі вы раптам з Польшчы нас слухаеце ці глядзіце і былі, супер цікава паслухаць вашы ўражанні, магчыма таксама без вялікіх спойлераў, але распавядзіце нам. Клас. Ідзем далей. Даследаванне ёсць такое, якое кажа, словы з ChatGPT пачалі пранікаць у жывую англійскую мову. Цытую. Навукоўцы з універсітэта штата Фларыда выявілі эфект прасочвання. Словы, якія часта прапануе ChatGPT, такія як surpass, boast, meticulous або garner, я нават не ведаю, што за слово garner, Вугол, сталі часцей... корнер, вугол. Не, garner. Гарнер. То бок, а ўсё астатняе ты тыпу зразумеў, так? Я астатні пераклаў перад. Я просто нічога не зразумеў. Думаю, бля. Ну так. І я думаю, што ў гэтым сэнс. Так, гэта не самыя распаўсюджаныя словы, якія ChatGPT чамусьці выкарыстоўвае, бо не ведаю, вагі больш у гэтых словаў унутры сеткі, унутры мадэлі. Ну, карацей, яны, вось гэтыя словы, сталі часцей ўжывацца ў паўсядзённым англійскім. Гэта не вынік культурных зрухаў ці навін, а ўплыў самой тэхналогіі. То бок гэтыя словы яны існуюць. Гэта не існуючыя словы, якія прыйшлі. Гэта існуючыя, але якія не выкарыстоўваліся раней. Не распаўсюджаныя словы, так, ангельскія словы. Ну і што? І, ну, гэта супер цікава, не? Не хочаш перакласці для слухачоў тых, хто валодае англійскай мовай трошачку горш? Давай зараз зробім. Я кажу, што таксама пераклала перад выпускам. Ну, як прыклад, бо можа быць гэта нейкія, ведаеш, цікава, чаму менавіта гэта слово. Давай. Што? Эмілія, хто з вас? Ты пераклала ці не? Я пераклала, але у мяне адзін экран, а у вас два. Мне трэба пераключыцца на іншы дакумент. Словы, а Евген пераклаў адказнасць. Я зразумеў, што адбываецца. Давайте. Ладно, давайте я хутенько прочитаю. Значит, surpass, ага, конечно. А у кого тут стоит русская мова? Ты на якую мову? А ты спаліўся, на якую мову пераклад? Ладно, я насамрэч хутенька. Выписали з беларусаў ўсё. Surpass, пераўзыходзіць, boast, хваліцца, meticulous, старанна, garner, збіраць. Вось. Гэта такія словы, цалкам рэальныя збіраць словы, якія... Гар, што? Коллект. Ну, коллект же збіраць на ангельскага ўсё было. Адкуль гэтыя весы вагі ўзяліся? Я не разумею. Ну, вось сэнс у тым, што мы і да канца не разумеем, як працуюць нейронкі внутры, правда? У гэтым і самая цікаўнасць тэхналогіі. Але слухайце, як бы гучала беларуская мова, калі б у нас такая праблема таксама была такая? Ой, не ведаю, я нешта апошнім часам... А я вам скажу, як бы гучала. Усе б пачалі размаўляць на тарашкевіцы. Вось у выпадку беларускай мовы гэта было б выдатна. Тебе прям так часто адказвае ChatGPT тарашкевіцы? Не, справа ў тым, што ChatGPT на беларускай мове, ён зусім дрэнна разумее лексіку, ён хутчэй больш адказвае на словамі, якіх не існуе. Ён змешвае карэнне з украінскай, расійскай, беларускай. Але калі б у нас былі похожыя праблемы падобныя, то я думаю, што у нас бы тады навіна гучала так, што ChatGPT размаўляе тарашкевіцай, а не наркамаўкай, і вось што з гэтым рабіць. Ну так. Але цікава, бачыце, то бок настолькі часта ChatGPT адказвае, выкарыстоўваючы гэтыя словы, ну, прынамсі, у Амерыцы. Не ведаю, я таксама карыстаюся даволі часта ChatGPT на ангельскай мове, ніколі я не бачыў гэтых слоў, але окей, можа быць, што яно ўплывае нават на то, як людзі размаўляюць. Я на Reddit яшчэ чытаў абмеркаванне гэтай навіны, там людзі скардзіліся на тое, што нібыта вось зараз гэтыя сеткі нам словы новыя падсоўваюць, а праз год яны нам палітычныя плыні падсоўваюць, а праз 2 яны ўжо намі кіруюць. Вось такое. Калі там AI 2027 ўжо праз 2 гады, правильно? Ну, так. Але гэта дзіўна, ведаеце, гэта як... Не ведаю, калі ў цябе сябра які-небудзь размаўляе літаратурнай мовай, вось ім падабаецца, і ты такі, ну, я з табой буду размаўляць больш пільна, таму што мне падаецца, што праз цябе мой слоўнікавы запас змяняецца. Вось я зараз буду размаўляць, нібыта там Васіль Быкаў. Ну, окей. Ну, што, знайдзі іншага чалавека, іншую сетку, якая будзе размаўляць па-іншаму, з ёй таксама размаўляй. Ну, але ChatGPT самы папулярны чат-бот у свеце, правильно? Мільярд актыўных карыстальнікаў кожны тыдзень.
Гэта шмат. Окей. Окей, не так просто знайсці ці перайсці на іншы прадукт, калі гэта цябе задавальняе. І тое, што ў цябе ты можаш нават не заўважыць, што ты насамрэч пачаў казаць meticulous больш часта. Так, ну прыгожа, наадварот, класна. А ў мяне да вас ёсць лінгвістычнае, дарэчы, пытанне. А ну Вось наконт я часцяком апошнім часам кажу окей. Вось у мяне да вас пытанне. Гэта англіцызм ці паланізм? Не, ну паланізм было бы нешта больш, конечно, польскае. Я Ну, думаю, Польшу ўсе кажуць окей. І, шчыра кажучы, я вось узгадываю, як размаўляюць мае сябры палякі, я ніколі ад іх не чула оке. Так, Разабраліся англіцызм. І сціпласць лёшаных ведаў пра гэта ўсё. Ладно, давайте пра нешта больш як гэта жыццёвае. Лёш, тэлевізары ў нас за штучным інтэлектам. А што я? Я тэлевізор не гляджу, мне тэлевізору няма, таму самі разбірайцеся. Яўген, гэта ты купіў тэлевізор? Так, Не дачакаўшыся Ось у мяне тэлевізара. пытанне да чалавека, які прыблізна нашага ўзросту 25-м годзе. Ты набыў, ты яшчэ з Беларусі, ты набыў тэлевізор, ты жартуеш, чалавек? Навошта? Я набыў тэлевізор. Я так кайфую. Я абажаю яго. Я не адыходжу ад яго. А ты яго глядзіш, так? Ладно. Ці ты на яго глядзіш? Не, ну я гляджу просто тое самае, што я глядзеў раней з ноутбука, але я гляджу гэта на вялікім шыкоўнай якасці экране. Ну, я гляджу. То бок ты выкарыстоўваеш проста як экран, Да. і ты не глядзіш, напрыклад, што паказвае амстэрдамскае. Не, у меня тэлебачання няма нідерландскага, што не падключана, я за яго не плачу. Не. Я гляджу YouTube, я гляджу Apple TV, я гляджу кінакіпу і все, што іншае я знайду для сябе цікавым. Тэлебачанне не. Па-першае, узровень пакуль да тэлебачання не дарос мой, а па-другое, ну, я не звык сяго. Ну, в сэнсе, узровень нідерландскай мовы. А, я думаю, ты пра ўзрост, тыпу, ну ладно, гэта ўжо эйджызм нейкі. Не. А ты ведаеш, што ёсць праграмы, которые можна глядзець, і яны нават часамі цікавыя без уліку там мовы, і нават калі ты не до конца разумееш, пра што там? У мяне няма даверу да тэлебачання. Разумееш, я ўсё, я лічу, што тэлебачанне гэта равно падман. Я па-іншаму пакуль не магу ставіцца да тэлебачання. Чакай, ну а што за праграмы такі? Надвор'е? Ну не, Там падман, там заўсёды падман, там все ведаюць, там можна глядзець. я не ведаю, ці вы калі-небудзь сустракалі, але калі мы прыехалі ў Польшчу і выпадкова уключылі тэлебачанне, і было дастаткова позна, і тут пачалася праграма «Магія на госці». І я так зразумела, што гэта праграма, которая выходзіць у многіх краінах і здымаецца ў многіх краінах, але я не ведаю, ці гэта франшыза, але там канцэпцыя адна і тая ж самая, то бок ёсць. Я не ведаю, ці варта пра гэта распавядаць. Тыпу, дзе сядзяць тэлежуры, і чалавек прыходзіць, нешта незвычайна паказвае? Так, гэта было б яшчэ б нічога. Але, карацей, там прыходзіць адна асоба, яна выбірае сабе там партнёра, партнёрку. І гэта можа быць там мужчына, жанчына, яна выбірае жанчыну, альбо мужчына выбірае мужчыну, без розніцы. І вось гэтыя кандыдаты, кандыдаткі, яны стаяць у, як быццам бы, такія падсветленыя то фіялетавым святлом, то аранжавыя, і яны спачатку абіраюцца, напрыклад, толькі па-мойму, нагах, потым вось гэтая капсулка, яна пацягваецца вышэй і бачныя калены, і, напрыклад, вось гэты кандыдат з такімі каленамі мне не спадабаўся, ён выходзіць цалкам аголены і з ім развітваецца. Потым капсулка, як бы, таксама зноў змяняецца, падцягваецца вышэй трошачку, і бачна ўжо іншыя органы з'яўляецца, так? І нават буйным планам, каб ты разумеў, там усё буйным планам, усе часткі цела. Натуральна голыя, без усіх. Так, таму, напрыклад, у Польшчы гэта называецца магія на госці. Ты жартуеш. І ў выніку... Та не, ну ўключы, калі ў цябе ёсць. І чэлісы, і похвы, і ўсё. Лёша, скажы канал, па якім канале? Чакай, ты... Не, ты сур'ёзна зараз, там паказваюць... Сур'ёзна.
Так, таму я была вельмі здзіўлена, таму што мы прыехалі ў Польшчу. Я думала, што тут так рознае тэлебачанне ёсць, розныя праграмы, але не так, каб аж табе буйным планам. Я нават не магла паверыць, прабачце, думаў, гэта гэта нейкі guilty pleasure. Я рабіла фотаздымак, выслала сябрам в Беларусь. Ну, вы паглядзіце, што Той тут самы момант, адбываецца. калі дикпікі адсылаюць жанчыны, так? Так, грашыла. Вось, і ў выніку застаецца адна асоба, чыё цела паказанае цалкам ад ног да галавы, і яны ідуць з вось галоўным героем на спатканку, гэта там романтычнае спатканне, і іх здымаюць праз месяц, каб расказаць, склалася ў іх або не склалася, і ў большасці, конечно, нічога не складваецца. Цікава, што калі мы глядзелі польскую версію, то там быў беларус у галоўнай ролі, то бок ён выбіраў сабе партнёрку сярод, там, не памятаю, 7 ці 8 кандыдатур. Жудасна, гучыць жудасна. Але ж гэта... Прабачце, што мне давялося гэта расказаць. Паглядзіце, у чым круцізна? У тым, што Так. вы не знойдзеце гэты контент у інтэрнэце, бо гэта парнаграфія. І праз гэта яны прыцягваюць гледачоў да тэлікаў. Ведаеш, я даглядзела на гэта і спачатку з шокам, там, са здзіўленнем, а потым я зразумела, што ў гэтым самае каштоўнае. Па сутнасці, у гэтым ёсць вельмі класная рэч, таму што там паказаныя розныя целы, розныя людзі, і тыя, хто там удзельнічае, яны паводзяцца звычайна вельмі свабодна, нягледзячы на то, незалежна ад таго, як яны выглядаюць, колькі, якая ў іх вага, там, твар, узрост і гэтак далей. І мне спадабаўся гэты падыход. Я Ну, вось, цяпер магія можу называецца. набыць сабе тэлевізор. Але дай згадаю, выйграюць заўсёды канвенцыянальна прыгожыя целы. А вось На так. жаль, Сур'ёзна? хутчэй так, але часам у мяне не супадала. То бок, гэта падкрэслю, гэта guilty pleasure, але часам, калі мы глядзелі, мы такія, ну вось, а каго б ты выбраў? Ну, як бы, абмяркоўваем Слухай, умоўна. Ну, конечно. Часам не супадае. А можна я тады інтэграцыю зраблю беларускага праекту падобнага? Ёсць такі? Ёсць, і вы яго можете на Ютубе пабачыць. Называецца ён расійскамоўны, але там ёсць украінскі, карацей, называецца «Слепые свидания», «Слепые спатканні». Вядуць нашыя комікі, канавал там са сваім сябрам. Я просто забыўся фамілію, прабач, прозвішча забыўся. Карацей, пабачце, там два чалавекі на сцэне сядзяць, хлопец, дзяўчына з заплюшчанымі вачыма, і яны адзін аднаму пытанні задаюць, комікі там усялякія сітуацыі іх Але яны паглыбляюць. апранутыя? Яны апранутыя, так. Але часам Ну, там, тады не буду часам глядзець. там вельмі цікавыя персонажы. Ну, сэнс падобны. Там людзі намагаюцца потым прагаласаваць, ці пашлі на спатканне адно з адным ці не. Ось, беларус. Клас. Але І гэта такі дастаткова вядомы фармат. Я бачыла дзесьці хіба ў Амерыцы, яны такія робяць, і там прям шалеюць. Вельмі Гэтыя папулярны. 10 хвілін былі для нашых каментатара, які не любяць разгоны перад выпускам. Мы его поставілі ў сярэдзіну. Шоу «Свідання ўслепую». «Свідання ўслепую», як я прачытала. Саша Калінкін і Макс беларус. Канавал. Гэта ў Польшы, у Варшаве яны запісваюць? Яны ва Вроцлаў прыязджаюць раз на месяц з гэтым шоу. Запісваюцца ў Варшаве, але яны яшчэ ездзяць па розных гарадах і не пад запіс робяць. Правильно. Эмілія, так а раскажы нам, шыі нам тут дапаможа, каб такога контента было ці больш, ці менш, я ўжо не ведаю, што патрэбна нам як чалавецтву, але навошта нам шыі ў тэлевізарах? Ёсць у цябе нейкія думкі агулу? Ты пра... Вернемся да сцэнара нашага. Ён жа у нас Так. ёсць. Там ужо. Так, але калі кагосьці нейкім чынам зачапіла тое, што мы толькі што То набывайце прабачце. тэлевізор. Ну, гэта проста вельмі такі адчувальная тэма. Я не ведаю, як яны заходзяць, то бок адна справа дзесьці сапраўды з сябрамі пажартаваць, там расказаць, але магія на госці называецца, калі што. Добра. Значыцца, пра тэлевізары са штучным інтэлектам мы таксама хіба ўзгадвалі капілот ад Microsoft, і у іх з'явіўся карацей, капілот ад Microsoft з'явіўся ў тэлевізарах і маніторах Samsung. Таму, калі ты, Евген сказаў, што набыў тэлевізар Samsung, вось і я акурат думала, і мы хіба гэта таксама абмяркоўвалі, што трошачку паспяшаўся, бо так бы меў сабе асістэнта. Карацей, Microsoft афіцыйна інтэгруе свайго шыі-памочніка, капілот у тэлевізары і маніторы, пачынаючы з лінейкі 25 года. А ў цябе не 25 года тэлевізар? 24-го, так.
Але ў мяне ёсць памочнік, які называецца Bixby, але ён трошки туповат. Тебе есть Bixby? Ну, у тэлевізары, у Samsung назва. ёсць типу свой памочнік, яны яго называюць Bixby, і ты можаш праз Bixby голосам і пісаць яму каманды, ён тебе будзе дапамагаць, але вось тут у навіне я читаю так, што тут ён можа табе і фільмы параіць, і што толькі не, то у Samsung такога... А я расчараваўся ад Прынамсі, гэтай у навіны, прынамсі, у Microsoft я расчараваўся. Таму што яны ўжо колькі сваіх памочнікаў зрабілі, і яны аднаго не разумеюць, што ім трэба просто змяніць выгляд свайго памочніка, тады б нават я тэлевізор гэта набыў. Ім трэба зрабіць сашчэпка, каб там была. Памятаеце, як у Excel калісьці была сашчэпачка такая? У Excel, напэўна, ці дзе яна была? Ну, яна просто ў Віндзе, падаецца, была. Ці у Windows. Ну... Пра што вы Ну, зараз кажаце? Пра што вы цяпер кажаце? Такая скрэпачка была, такая миленькая ў Віндзе. Дапаможнік. З ёй можна было... Яна выскоквала і Да. табе падказвала, што трэба рабіць у аперацыйнай сістэме, каб там дасягнуць нейкага выніку. Тут ён у выглядзе аніміраванага персанажа, светлага шарыка, які рухаецца і размаўляе з карыстальнікам. Светлы шар, бляха, куды іх пяглядзіць? Вось табе зробіць агляд сферы без спойлераў. Даць нейкія агульныя адказы. Ну, а наогул, Ну, я, вось. шчыра кажучы, не ведаю, ці трэба ўвогуле гэта на тэльках. Ну, што ты... Ось, я думаю, што ты што робіш не. са сваім? Ну, ведаеш, можа нешта параіць было б прышпільна, але у мяне ёсць просто заўсёды тэлефон ці ноутбук побач, так, і яны могуць таксама, ну, я магу скарыстацца любым іншым чат-ботам, які мне параіць. Можа, калі б гэта было ў тэлевізары і з гукам я мог бы, голасам мог бы пытаць, можа, на 3 секунды хутчэй я б знаходзіў, што глядзець увечары. А вы ведаеце, на Не што падобны гэты, дарэчы, кампаньён? Я вось толькі зараз зразумеў. Ён на Шарык? бульбачку падобны. Ну, все Ну, купляем. Ну, бяры, Лёш, тады, бяры. Просто я не ўпэўнены, калі было б 2 тэлевізары, вось цяпер, так, я чалавек, які цікаўлюся шыі, я сапраўды люблю шыі, прадукты розныя, і все. І мне б сказалі, вось тэлевізар шыі там за $1000, вось там за 850 без, я б взяў бы без, но сапраўды я пакуль не разумею, якую функцыю, якую праблему ён мне вырашае. Акрамя там Ну, агляду можа быць, інтэлектуальны пошук праз голас, толькі што ён жа праз голас працуе. Ну, І... Так, напэўна так, і магчыма для людзей, у якіх дома няма там яшчэ і ноутбука дадаткова, і тэлефон. Ну, пагадзіся, што Тэлефон калі там сапраўдны шыі будзе, які будзе цалкам кіраваць тэлевізарам праз мікрафон, то гэта будзе зручна. Калі табе не трэба будзе клікаць на кнопкі нейкія, у тебе будзе адна кнопка на пульце, ты націснуў, сказаў, не ведаю. Уключы мне, калі ласка, каласы На Ютубе шыі. Ну. То і то. Так, так. А можа гэта нам Заданне падаецца, што нічога такога, бо мы і так карыстаемся дзесьці, там можна напісаць у чат-бот і гэтак далей. А калі, напрыклад, асоба старэйшая, там людзі Вось так. залатога ўзросту, ну ім гэты шарык прыкольны, у іх няма там чат-боту, можа Залатога быць, ўзросту? і... Так. Гэта як? Гэта людзі сталага веку, я так акрэсліла. А сталы век, я не чуў ніколі, шчыра кажучы. У нас сёння пазнавальны вельмі падкаст. Я мела на увазе, карацей, пенсіянераў і пенсіянерак. Я просто не хацела казаць там людзі пенсійнага ўзросту, людзі залатога ўзросту. Просто Ведаеш, Лёш, па-ангельску кажуць. Silver Fox. А чаму Fox? Бо я не ведаю, чаму Fox, але чаму Silver, разумееш? Ну, бо валасы седыя, і яны... Да, бляха, муха, які трындзец. Все, залатыя хай будуць. Мне падабаецца. Ёсць жа нават універсітэты залатога веку называецца, універсітэт залатога веку. Не ведаў ніколі. Але добра, гэта ўсё капілоты, гэта ўсё Microsoft, і як бы цікава, але можа быць для нас нічога і такога, тым больш, што мы глядзім толькі магію на госці і там лёгка разабрацца. Але пра гарызонт, бо на Белта ёсць навіна, которая называется «Тэхналагічны прарыў. Гарызонт запусціў вытворчасці тэлевізараў США». Я прачытала навіну і шукала, што там пра шыі канкрэтна, і, калі чэсна, думаю, як бы не разабралася, то бок яны нібыта ўзгадваюць пра
пра ШАІ у вытворчасці, інтэлектуальная праверка якасці упакоўкі, аўтаматызаваная сістэма зборкі. Але мне падаецца, гэта ж і так неяк, напэўна, ўжо было, просто цяпер яны нібыта дадалі вось словы штучны інтэлект і ўсё, Мне падаецца, і інтуітыўнае разуменне кантэксту. гэта ты Не самы ведаю. выпадак ці выпадак. Так, давай расскажы нешта. Выпадак. Той самы выпадак, калі ў іх ужо ўсё гэта на канвееры было, у іх былі там нейрасеткі, якія і якасць правярялі, гэта ўжо ёсць 10 гадоў, прынамсі, гэта ўжо распрацоўваецца. І просто там ім сказалі, што трэба дадаць шыі кудысьці. Яны такі, у нас нейрасеткі ёсць у вытворчасці. Все, пішам, што мы цяпер з шыі вытворчасць. Ну, а Белта забірае, яшчэ дадае, што цяпер гэта тэхналагічны прарыў, бо раней мы пра гэта не ведалі. То бок, Ну і ты інвестары ўсё лепш правильно ідуць. зразумела. Так. Але Яшчэ, конечно, там было вельмі шмат абзацаў пра тое, як туды прыехаў прэзідэнт Беларусі і вось які калі чэсна, не магу сказаць там, што яшчэ было, бо я прапусціла гэтыя абзацы, але было вельмі шмат сапраўды. Я думала, вельмі цікава звязалі, аб'ядналі ўсё. Там было лайно, не звяртаю увагі. У сэнсе Белта часта робіць загалоўкі вельмі гучнымі, а потым ты заходзіш у навіну, а ў навіне літаральна там 10 абзацаў, і з 10 абзацаў толькі один сказ пра навіну, а далей просто апісваецца, як там гэтыя прадстаўнікі ўлады ездзілі, хадзілі, аддзіралі гаўно ад кароў і ўсё астатняе. Ну, Таму, калі ласка, слухачы і слухачкі, падтрымайце назву, мы чытаем Белту дзеля вас. Падтрымайце нас лайкам. Пакутаем, але ведаеце, што потым снім кашмары. у Беларусі будучыні я лічу, што Гарызонт павінен зрабіць калабарацыю з Майкрасофтам, каб у Гарызонце з'явіўся шыі-дапаможнік у выглядзе бульбачкі. Бульбачка, так мы так я назовем. У Samsung Bixby, а у Гарызонта Бульбачка. Ну, так. Клас, адыходзім ад тэлевізійнай тэмы, яна нас вельмі захапіла, зацягнула. Лёш, ты прынёс цікавы стартап нам у спасылачкі. Распавядзі, калі ласка. Не ведаю. Ён цікавы, я вам распавяду, а потым вы мне скажыце, ці верыце вы ў гэта ці не. Ось, у меня насамрэч была ідэя сказаць, ці гэта не фейк, але окей, давай. Гэта не фейк. Карацей, стартап. Вельмі нарабіў шмат шуму мінулымі 2 днямі стартап пад назвай Alter Ego. І ён што робіць? У іх ёсць сайт, у іх ёсць 2 заснавальніка. Аднаго з іх, дарэчы, клічуць Максім, але ён не з Беларусі. Я яго нашоў у LinkedIn, я знайшоў абодвух заснавальнікаў у LinkedIn, гэта існуючыя персоны. Стартап малады, чым ён займаецца? Ён ператварае, як это правильно нават сказаць? Вы можете з дапамогай прылады ад гэтага стартапу гаварыць без слоў. Размаўляць без слоў. Як гэта выглядае? У іх на сайце ёсць выдатны ролик на 10 хвілін, я яго праглядзеў для вас. Табе на галаву надзяваюцца такія нібыта навушнікі. Вось у мяне ёсць навушнікі, яны называюць навушнікі з коснай правадзімасцю, праводнасцю. Яны надзяваюцца просто на вушы зверху, яны не закрываюць тебе канал. Вось там прыкладна падобная штука, але крыху больше. У тебе за вушамі вісяць такія буйныя штукі. І гэты апарат на вушах, ён такім дастаткова буйным проводам прыяднаны да нейкага камп'ютару. І далей ты уяўляеш, быццам ты нешта кажаш, і гэты апарат на вушах, ён счытвае тое, што ты кажаш, і можа выводзіць і потым нават агалошваць праз дапаможнікі. Прытым гэта ўсё працуе не праз сканаванне мозгу, бо шмат стартапаў, якія займаюцца сканаваннем мозгу, гэта складана, гэта трэба там вялікія апараты МРТ, а гэтыя хлопцы, там 2 хлапцы, яны зрабілі тэхналогію, яны называюць прыватнасці Silent Sense. І наколькі я зразумеў, гэта тэхналогія счытвае, як працуюць вашы мышцы і як працуюць нейкія там нейраімпульсы у вашых ось тут, недзе тут, каля сківіц. І праз гэтыя імпульсы яны дастаткова добра з там 99, напэўна, адсоткаў якасцю могуць амаль што ў рэальным часе выводзіць тое, што вы кажаце. Ну, то бок для чалавека это выглядае так, што ты просто бязгучна вымаўляеш тое, што тебе трэба сказаць. Можаш нават... А якая мэта? Мэта... Калі, напрыклад, размова пра здаровых людзей, то якая мэта... Што яны паказваюць? Яны паказваюць, што мэта, па-першае, калі ты хочаш прыватна, напрыклад, у самалёце ляціш і хочаш прыватна штосьці папісаць, але не голасам і
каб тэкст не паліўся. Ось тебе телефон ляжыць у кармане, і ты хочаш, каб твой телефон зрабіў нататку. Ось ты з чалавекам размаўляеш, і ён тебе не спадабаўся. І ты такі пра сябе думаеш: так, телефон, напішы, што гэта нейкі дупалас, не хачу з ім больш сустракацца. Вось, твой суразмоўца гэтага не пачуў, а ў тэлефоне нататка з'явілася. Другі прыклад выкарыстання — гэта, напрыклад, нам паказалі праграмаванне. Ось мы праграмуем звычайна на клавіатуры тэкстам. Зараз прыйшла мода праграмаваць голасам. Штучна-інтэлектуальныя дапаможнікі могуць счытваць голас твой, ты просто голасам набіраеш. І вось трэці крок, яны кажуць, гэта калі ты просто сядзіш каля камп'ютара, дзіўна усміхаешся, і у цябе весь код з'яўляецца. Яно выглядае насамрэч так. Вы просто пабачце. Там хлопец просто сядзіць, усміхаецца, і на фоне з'яўляюцца словы. І вось такі стартап. І гэта толькі пра вывад інфармацыі. У іх там быў момант у прэзентацыі, дзе яны сядзелі з другім заснавальнікам, і кожны з іх думаў, што адказаць іншаму. І, карацей, адзін хлопец сядзіць, нешта прыдумаў, шыі прамовіў гэта. Другі хлопец пачуў, таксама сядзіць, нешта падумаў, шыі гэта прамовіў. І я сижу, думаю, а навошта гэта? Вы можете гэта голасам сказаць. Таму гэта толькі пра вывад інфармацыі, гэта не пра ўвод інфармацыі, гэта не пра тэлепатыю, канешне, не пра безгучныя размовы адно з адным. Але вось цікавы такі прыклад, і яны нібыта зараз шукаюць грошы, шукаюць шмат каго ў каманду. Ну і выглядае гэта... Яны не распавелі ні пра якія тэхналагічныя тонкасці, яны не паказалі ўсё на жыўца, то бок падаецца, што гэта можа нават проста пастанова. Тым больш гэтыя заснавальнікі часам літаральна сядзяць і лыбу давяць, просто разумеючы, што гэта выглядае неяк дзіўнавата. Блин, вось такая штука. У меня адразу шмат думак, але калі гэта праўда, я не разумею, чаму яны не пушаць use-case для хворых людзей. Ну гэта было прям, шмат у каго ёсць праблемы там са здароўем, якім складана казаць ці немагчыма казаць, так, і ёсць мільярдныя кампаніі, якія спрабуюць гэта пытанне вырашыць. Хутчэй за ўсё, яны гэта не могуць рабіць, Еўген. Таму што іх апарат, ён не считывае мазгавую актыўнасць, ён считывае нібыта мышцы. Яны так не сказалі дасканала, як гэта называецца. Але хутчэй за ўсё людзі, якія з дзяцінства не размаўлялі, ці у якіх мышачная памяць ужо не працуе, яны просто не змогуць ім з гэтым апаратам працаваць. Это раз. А па-другое, я упэўнены, што вось за камерай стаяў здаравенны шкаф камп'ютара, які ўсё гэта апрацоўваў, просто яны яго не паказвалі. Нездарма там провод таўшчынёй з мой мізінец. Ну, слухайце, пакуль я не веру ў гэты праект. Цікава, калі я буду не правы, будзе нават вельмі добра, але пакуль гучыць як вось стартап, які шукае грошыкаў, як калісьці па адной кроплі крыві яны хацелі даваць вам поўны разгорнуты аналіз вашага здароўя, сядзяць у турмах. Так, і сядзяць у турмах, так, вось гэта падобна мне на гэта. Прабачаюся, калі я не правы, калі гэта сапраўды людзі прыдумалі суперкласную тэхналогію, я выбачуся, як толькі побачу такія доказы. Можа, яны не до конца, я ведаеш, праду. Можа быць, гэта пакуль што такі напаў фейк, яны да гэтага імкнуцца, але там далекавата. Грошай хочацца. Просто складана ўявіць, я ўсё роўна не разумею. Ну, добра, гэта можна зрабіць, выглядае як прыкольная там забава, але практычны сэнс, каб што, потым у выніку чалавек увогуле стаў амёбай, і добра, няхай дзесьці ты выведзеш свае глядзі, там словы. Там ёсць адзіны практычны сэнс. Вось яны на самом пачатку паказалі, што гэтая сістэма можа вельмі добра разбіраць шэпат. Ну, яны паказалі, што вось, глядзіце, я кажу амаль што не чутна, а потым я ўвогуле нічога не кажу. Вось шэпатам можна ўявіць сабе сітуацыю, калі там, не ведаю, тебе дома ўсе спяць, а ты такі праграміст, які голасам размаўляе, ці ў чаце перапісваецца. У нас ужо паўсюль будуць гэта інтэрфейсы без клавіатур, дзе трэба голасам размаўляць, і вось тебе гэтая сістэма можа твой шэпат на 100% добра распазнаваць. Вось адзіны такі прыклад прымянення патрэбны. Усё роўна не выглядае як надзвычай неабходная рэч у жыцці, прынамсі цяпер. Ай, пабачым. Яны ще кажуць, гэта не тэлепатыя, але гэта як тэлепатыя. Думаю, бляха. А навошта? Сур'ёзна, навошта? Што з гэтым рабіць? Ну вось так, пажывем, пабачым, сапраўды, можа, яны прыдумаюць больш цікавыя спосабы выкарыстання, ці можа ім дазволяць пайсці ў медыцынскі бок, калі гэта сапраўды нешта рэальнае. А мы пакуль з вами пойдзем далей і паразмаўляем. Я просто уявіў сабе, сядзіш ты з доктарам на размове наконт твайго стану здароўя, ён табе там штосьці кажа, такое, што ўсё нармальна, зробім аперацыю, і сам там у перерывах іму. Запішы, калі ласка, там
10%, што ўсё будзе добра. Нататкі сабе робіць, ведаеш? Ведаеце, такая. Ладно, все. Так, а мы з вами пойдзем далей. Мне спадабалася гэта даследаванне, абавязкова пачытайце больш падрабязна, гучыць яно так. Чым больш людзі разумеюць шыі, тым менш яны яму давяраюць. І гэта насамрэч вельмі рэалістычна, і гэта бачна таксама навокал. Цытую. Новая праца, апублікованая ў Journal of Marketing, показала, што найбольшымі прыхільнікамі ChatGPT і падобных сістэм з'яўляюцца людзі з найменшай шыі граматнасцю, бо яны ўспрымаюць тэхналогію як магію. Тыя ж, хто лепш разумее, што шыі гэта ўсяго толькі алгарытм, які прагназуе словы, хутчэй расчароўваюцца і радзей карыстаюцца ім. Гэта выклікае клопат у навукоўцаў, студэнты і маладыя карыстальнікі, не маючы дастатковага разумення, могуць празмерна спадзявацца на шыі замест развіцця ўласных навыкаў, а таму патрэбная шырэйшая адукацыя ў гэтай сферы. Всё лагічна, не дадаць, не ўзяць. І таму мы тут таксама з Лёшай і Эміліяй вам расказваем пра шыі, каб вы былі больш адукаванымі і не бачылі ў гэтым магіі. Пакуль гэта ўсё яшчэ алгарытмы, якія можна кантраляваць. Як толькі перастане гэта быць кантралюемым, мы вам скажам, тады ўжо можаце нас далей не слухаць. Я думаю, акурат вы падвысілі маю шыі граматнасць, ведаеце. Я цяпер менш давяраю. Калі я чытаю вельмі лаяльны адказ, то я ведаю, што проста хоча мне дагадзіць, і я думаю пра гэта увесь час. Вось, таму... Так, Файна. так. Таму, калі ласачка, працягвайце слухаць альбо нас, альбо чытаць пра шыі, альбо, не ведаю, карыстацца іншымі крыніцамі, але галоўнае, не спыняйцеся ў гэтым і не пачынаеце бачыць магічнасць пакуль што. Лёш, што думаеш? Магія шыі ці не магія? Ну, магія. Я лічу, што магія. Магія твайго жыцця проста. Все ж таки, слухайце, складанае пытанне. А тэлефон гэта магія ці не магія? Ну, падаецца, што не магія. А вось глядзіш часам на яго там, разбіраеш батарэйку змяніць, а ў цябе ўсё сламалася. Ну і ўсё. Магія. Сапраўды? Ладно, давайте ад магіі пераходзіць да нашай апошняй рубрыкі этыка. Да яшчэ больше магіі, насамрэч, але давай, окей. Сёння цікава. Я пачну... Ну, гэта нават не этыка, гэта просто нам празважаць. Роботаў сёння не было. Вось пачнем. Робот з гучнай назвай Хуеба 01. Ну, я так яго называю. Хутчэй за ўсё ён чытаецца неяк зусім па-іншаму, бо гэта кітайскі робот Ксаеба. Не ведаю, ну, пішацца як Хуеба. Яго, як навіна гучыць, прынялі гэтага робота ў аспірантуру шанхайскага тэатральнай шанхайскай акадэміі. То бок, мала таго, што ў аспірантуру, так яшчэ і на тэатральную творчасць. Тэарэтычна ён можа прыехаць у варшаўскае метро выступаць. Дарэчы, так. Пры гэтым схадзіце па спасылцы, гляньце, што гэта за робот. Гэта паўнавартасны метр 20, метр крыху большы робот, гуманоідны. Яму зрабілі чалавечы твар, яму зрабілі магчымасць размаўляць праз шые асістэнта, і гэта, карацей, вось такая вось пачварная, якая нібыта падобная на чалавека, і нібыта паступіла на гэту тэатральную акадэмію, будзе там навучацца 4 гады на драматургію і кіно з акцэнтам на традыцыйную кітайскую оперу. Я думаю, што ўсе з нас разумеюць, што гэта не сапраўдны робот, які вось самастойна будзе хадзіць у універсітэт і вучыцца, гэта хутчэй піар-ход, каб зноў ж такі прывучыць людзей у Кітаі да таго, што ў хуткім часе роботы будуць сярод іх. І калі што роботу не абавязкова 4 гады вывучаць драматургію, ён гэта можа зрабіць нашмат хутчэй. Але вось, ну так. Што вы думаеце наконт гэтага перформансу? Вось я б назваў гэта перформанс. Я ў шоку, шчыра скажу, бо ўсё больш відосікаў. Я ўвогуле, у мяне... Я ў Кітаі быў аднойчы там, тыпу, 100 год таму, і тады Кітай быў іншы. Я вельмі хацеў бы прыехаць яшчэ раз, паглядзець. Мне ўжо падаецца. А? Ты вампір? Добра захаваўся. Мне падаецца, што зараз у Кітаі проста прылятаеш на самалёце, і ты выходзіш, і там паўсюль робаты. У мяне вось яны склалі ўжо такое ўражанне, так? Вось гэтыя алімпійскія гульні робатаў, у іх робаты кіруюць рухам, калі зламаліся светлафоры, яны ставяць роботаў кіраваць рухам. Ёсць таксама дзесьці бачыў відосікі, дзе ездзяць машыны па дарогах, у якіх няма шкла.
спераду няма шкла, там просто робот едзе, ім не патрэбна гэта шкло, ім патрэбна, каб былі датчыкі. І вось такіх прыкладаў іх так шмат. Ну, ты кажаш Што? пра практычныя прыклады, а тут жа цалкам непрактычны прыклад. Тебе цалкам Чаму не? Ну, вось як ты кажаш, прывучыць людзей, у тым ліку студэнтаў, што навокал ёсць робот і што гэта нармальна. Ён свой, ён добры. Ён яшчэ выглядае. А можа гэта застрашвальная практыка, застрашвальна-матывацыйная практыка для Будзе лепш студэнтаў. Так, вучыцца больш старанна, таму што ўвесь час вісіць гэтая пагроза, што Ну чакайце, але ж все разумеюць, што гэта не сапраўдная істота з самасвядомасцю, што яна не будзе вучыцца, што і проста ў базу дадзеных там раз на год будуць дакідваць гэтыя адказы на пытанні. Ну, усе ж гэта разумеюць, не? Ці это я ўжо думаю, што ўсе разумеюць, а насамрэч людзі не разумеюць, будуць думаць, што Не, ну, я думаю, людзі ўсё яшчэ могуць адрозніць робота ад чалавека. Нават калі яму зрабілі чалавечы твар. Не, гэта так. Але сапраўды мы можам толькі здагадвацца пра сэнс і мэту. Я намагаўся пабачыць у гэтым логіку, акрамя прывучвання людзей, я вось для сябе выпісаў некалькі цікавых рэчаў. Ну, па-першае, калі ўсё ж такі роботы пачнуць паступаць ва універсітэты, а яны, магчыма, гэта пачнуць калісьці рабіць, то яны прыпішуць у іх менавіта гэтага Хуебу 01 як першага робота ў свеце. То бок гэта будзе гістарычны помнік для роботаў. І гэта цікава. Можа быць, мы дажывем до такого моманту, калі ведаеце, у нас Кастусь Каліноўскі, а ў роботаў Хуеба 01. А па-другое, я не ведаю, наколькі кітайцы хацелі, жадалі, намагаліся падкрэсліць гэтую асаблівасць, але ідэя навучаць роботаў доўга, яна вельмі крутая. І шмат якія навукоўцы кажуць, што на сённяшні час нейрасеткі адрозніваюцца ад чалавека, ну, з кропкі гледжання, з пункту гледжання архітэктуры, збудавання, але таксама з пункту гледжання навучання. Мы навучаем нейрасеткі месяцы, а чалавек да сталага ўзросту навучаецца гадамі. І вось, можа быць, такім чынам яны все ж таки выбудоўваюць сістэму, дзе роботы будуць навучацца як людзі. Пакуль што з універсітэтамі яны могуць гэта абкатаць, потым яны будуць роботаў дзяцей рабіць, аддаваць бацькам на выхоўванне. І вось у іх з цягам часу роботы будуць назапашваць увесь гэты досвед чалавечы, і такім чынам яны зробяць, ну, маўляў, 100%. Ідэальнага робота? Ну так. Наўрад ці гэта пра гэта, але такія ідэі ёсць. Навучанне роботаў доўгі прамежак часу. Вось. Цікава. Я зараз вспоминаю, ці мы тут з вами абмяркоўвалі гэтую навіну ці не, але што некаторых бацькоў, яны ўдзельнічалі ў эксперыменце, і яны сваім дзеткам вешалі маленечкія камеры на лоб, і дзеткі записывалі ўсё, як яны бачаць сваё дзяцінства, тыпу, каб потым на гэтым навучаць роботаў. Не, мы не абмяркоўвалі. Я паспрабую знайсці гэтую спасылку, прынесці нам у апісанні, вельмі цікава было. Вось. І што нібыта, вось, менавіта кампаніі выкупаюць такія дадзеныя за добрыя грошы, бо яны хочуць потым вучыць роботаў на гэта. У такой тэхналогіі магло бы быць прымяненне не толькі для роботаў. Вы ж ведаеце, што ў нас шмат успамінаў, яны як гэта ну, карацей, яны не нашы. Не то, што забываюцца, яны замяняюцца. Асабліва нашы ўспаміны з дзяцінства, яны часам змяняюцца пад уплывам нашага сучаснага досведу. І тое, што мы памятаем з дзяцінства, не заўсёды адпавядае рэчаіснасці. Часам гэта дыяметральна супрацьлеглыя рэчы могуць быць. Ты можаш проста прыдумаць сваё дзяцінства, яго паверыць, і для цябе гэта будуць рэальнымі ўспамінамі. Вось з гэтага пункту гледжання было, я вельмі быў рады, каб у мяне былі, ведаеце, такія тэрабайты інфармацыі, запіси з камеры, з маёй галавы, там 5-6-7 гадовага ўзросту, каб я потым мог нібыта аднаўляць сваю ўспаміну. Не ведаю, праз якое-нибудь праграмнае забеспячэнне падгружаць у сябе гэтае відэа і аднаўляць свае сапсаваныя ўспаміны. Вось неяк так, кіберпанк. Спадзяюся, так ніколі не будзе, таму што калі дарослы свядомы чалавек можа неяк на чымсьці спыніцца і там не пераглядаць усё сваё дзяцінства вельмі доўгі час, я думаю, што вельмі вялікая рызыка таго, што з'явяцца людзі, которые просто ў гэтым там не ведаю, завіснуць і просто будуць губляць нейкае рэальнае жыццё. А яшчэ можна будзе гэта перапісаць якім-нибудь дзяржавам, напрыклад, так, як ім гэта трэба, і потым запапоўваць змянёныя ўспаміны, напрыклад. Што, карацей, гэта ўвогуле гучыць усё. Гэта лепшае на свеце. Ладно, давайте яшчэ крышачку пра роботаў, бо, Эмілька, ты там прынесла
такі сторы, што я чмурэў. Скажешь нам Ты про апошнюю. Не Про пра Брэсціка. апошнюю, пра Брэсціка. Лежите Калі чэсна, я калі чэсна, я гэтай навіны нават і не заўважыла, то бок ці яе прынесла. Так, я яе прынесла. Боже мой, прабачце, Калі што, дакладна. магу я хуценька распавесці. Там ж нічога такога. Там просто, я, можа быць, ты пачытаў больш, што раскажаш. Я бачыла толькі само відэо, дадаткова нічога не А там чытала. больш нічога не трэба, просто сам Добра, факт. у Брэсце прадставілі робота-першакурсніка, новага студэнта БРДТУ, назвалі Брэсцік, і вось лінейка, шмат чырвона-зялёных сцягоў, і ідзе гэты Брэсцік, я не ведаю, хто пае кудысьці ў нейкі бок, і там ідзе ты Брэсцік. гэта ў Беларусі. Польшу, напэўна. Што адбываецца? Там, карацей, гэты робот, гэта мы вам распавядалі пра гэтую кампанію, Юнітрена называецца, вось робяць роботаў, якіх можна набыць там за $6000. Падаецца, што гэта якраз такі адзін з іх. Што адбываецца? Беларуская дзяржава намагаецца пераняць досвед Китаю? Навошта? Гэта просто панты, яны У чым гэтыя панты? вырашылі звернуць. Каб напісаць потым на Белта, што у нас ёсць такі робот. І першакурснік чаму напісалі ён ж таксама, гэта ж не такі робот, як у тым Кітаі, который не такі прама вучыцца ва ўніверсітэце, а гэтага робота чамусьці палічылі першакурснікам, як быццам бы ён будзе хадзіць на пары кожны дзень ад першага. Можа, ведаеце, там у якога-нибудь мажорнага студэнта ці настаўніка просто быў гэты робот, он яго сабе набыў. І універ такі: о, давай, карацей, зробім за яго першакурсніка, каб пра нас напісалі. Ну, карацей, піяр-ход. А вы чулі, што ён яшчэ сказаў штосьці? Не. Про символ будущего и единства. Что он еще мог сказать? Я только теперь побачила. И про площадь Тяньмэнь. Братэрскі робот. І ў каментах хтосьці напісаў, а чаму не на роднай мове размаўляе першакурснік на кітайскай? І ні хрена не зразумела, таксама там напісалі. Карацей, Брэсціку мы зычым поспехаў у годзе навучальным. Мне падаецца цікавы піяр-ход, таксама паказваючы пра сучасныя часы, так, што адбываецца. Як мне падаецца цікава, ось мы пра гэта паразмаўлялі, напэўна, яшчэ хтосьці дзесьці пра гэта напісаў. Так, але я не думаю, што за гэтым стаіць нешта большае, што яны будуць навучаць гэтага боціка. Але слухайце, яго ж Брэсцікам назвалі. На расійскай мове, напэўна, памяншальна такіх форм не існуе. То бок гэта беларуская назва. Я не уяўляю, як можна на расійскай назваць Брэсцік. Гэта нават нешта незважальнае, а тут нібыта беларуская назва. Так, яны яго назвалі Брэсцік, таму што, можа, аднаго робота ў Брэст прывезлі і... Ну, пабачым. То бок... Карацей, калі вы ведаеце больш пра Брэсціка, напишите... дайце нам знаць, дзе зараз Брэсцік, што з ім. Калі гэта ваш аднакурснік... Перадавайте вітанкі. Бяжыце, дурні. Мне цікава таксама пра дапаможніка дапаможніка Алеся, пра першакурсніка Брэсціка. Калі ласка, распавядзіце нам пра ўсіх, што у вас там ввогуле адбываецца. А мы ідзем далей. І ў нас, мы насамрэч ідзем далей, але тэмы далёка не ўходзяць ад адной. У нас у паўднёвай Карэі, у іх паўднёвай Карэі шыі лялькі Хёдол, не ведаю, напэўна так, замяняюць унукаў для тысяч пенсіянераў. Стартап Хёдол прадаў больш за 12 000 разумных лялек з інтэграваным чат-GPT, якія суправаджаюць адзінокіх пенсіянераў у паўднёвай Карэі. Яны кажуць: я люблю цябе, нагадваюць прыняць лекі і нават перадаюць сігналы сацслужбам, калі чалавек доўга не рухаецца. Пажылыя карыстальнікі настолькі прывязваюцца да сваіх сінтэтычных унукаў, што просяць пахаваць іх разам, а бізнес-мадэль стартапа прыносіць ім каля $1150 за кожную ляльку. Вось гэта цікава. Вось гэта цікава. Гэта дзіжка. Неадназначна, калі чэсна. Не, у мяне такія ўражанні. Ну, гэта сумна, таму што відавочная праблема ў тым, што шмат якіх людзей у сталым узросце не маюць радні, якая магла б іх падтрымліваць, па-першае. А па-другое, у іх відавочна праблема з медперсоналам, які бы мог аказваць такія паслугі, ну, нібыта размаўляць. Вось ёсць, ведаеце, ёсць гэта зараз спецыяльнасць доўла смерці.
мужчыны ці жанчыны, якія перад смерцю суправаджаюць размовамі ў асноўным людзей. Ось. А тут замест гэтага просто ўзялі, зрабілі нейкую ляльку, прычым яна выглядае, ну, крінжова яна выглядае, як да мяне. Ну, але скажыце, як лепш? У адзіноце дома невядома, што з табой увогуле здарыцца, потым знаходзіць, на жаль, гэтых людзей, потым, на жаль, ужо памерлых па дамах. Ці ўсё ж такі, каб чалавек сябе шчаслівым адчуваў. Такое становішча, так мала маладых людзей у паўднёвай Карэі, якія могуць, як ты кажаш, працаваць у сацыяльных ці медычных службах, не хапае, то мне падаецца, гэта добра выйсці. Але ўсё роўна гэта сапраўды вельмі сумна, бо гэта наколькі чалавек мусіць быць самотным, каб нават разумеючы тое, што перад табой робат і быць ад гэтага як бы шчаслівым і адчуваць сябе лепш. Ведаеце, нават каб ён выглядаў как робот, вось так, нібыта, чтоб ты думаў, што ой, можа там розум нейкі ёсць, табе гэта было цікава, а так гэта просто лялька мяккая з гукам. Гэта ўвогуле нейкі дэпрэсняк. Ну, не толькі з гукам, там все ж таки чат-GPT ўнутры, то бок дзе можна пабалакаць, і на табе раскажа цікавыя факты, нагадае табе пра нейкую гісторыю, ці можна, не ведаю, нейкі фільм разам, напэўна, абмеркаваць. То бок, я думаю, там магчымасцяў даволі шмат. Ну і так, такая праблема адзіноты ёсць. І колькі такіх праблем адзіноты ў краінах, дзе мы з вами жывем, ці ў Беларусі, дзе проста людзі, на жаль, вось так сканчваюць сваё жыццё, то, як па мне, выйсці нічога такое. Але яны таксама пішуць, што ўлады ў захапленні, бо гэта дапамагае вырашыць праблему дэмаграфіі. Але як гэта вырашае праблему дэмаграфіі? Яны там распавядаюць, што людзі не будуць як сказаць, выпільвацца. Ну, карацей, не будуць скончваць жыццё самагубствам. Забіваць сябе праз тое, што яны размаўляюць хоць з кімсьці. Прычым яны там прям пішуць, што захаванне жыцця людзей больш важная занятак, чым прыватнасць. Ну, падкрэсліваючы, што гэтыя сістэмы, канешне, маніторяцца кітайскай камуністычнай партыі. Ой, кітайскай, чаму кітайскай камуністычнай? Карейскай, вы зразумелі. І не камуністычнай, не партыі. Карэя дэмакратычная, паўднёвая Карэя дэмакратычная краіна. Так. То бок, гэта таксама яшчэ горш, гэта ўсё роўна пра нейкі татальны кантроль, а раптам гэта... Ну, сапраўды, пытанне слушна, як гэта дэмаграфічны стан палепшыць, калі людзі ў такім узросце, яны ўжо нібыта ніяк не ўплываюць на супольнасць. Яны не прыносяць грошай, як бы гэта не гучала, яны не прыносяць новых людзей у свет, і яны больш за тое патрабуюць увагі. Яны трацяць грошы, так, конечно. Так, таму незразумела. Но але, ну, ладно, я чамусьці спачатку ўсё гэта асацыёўваў з Кітаем, зараз, калі я зразумеў, што гэта ў Карэі, то мне неяк па-іншаму стаўленне стала. Ну, просто калі Карэя лічыцца вельмі тэхналагічнай. Так. І можа быць, там не ўсё так дрэнна з гэтымі роботамі, можа насамрэч у гэтых ляльках вельмі добры софт, які дазваляе не проста паразмаўляць, а вырашыць нейкі... Ну, я табе скажу, што я дзесьці зноў-такі чытаў, я, можа, знайду спасылку, што нават калонкі дапамагаюць пенсіянерам не адчуваць сябе так самотна, дапамагаюць адчуваць сябе лепш. Просто калі ты можаш сказаць, я чуў яшчэ тады, тыпу, эй, Аліса, і там бла-бла-бла-бла-бла, і яна табе раскажа, не ведаю, як надвор'е сёння, включы твою любімую песню з тваёй маладосці, так, ці яшчэ нешта. Я чуў, што нават гэта ўжо добра ўплывае на пенсіянераў. То тут, можа, калі размовы больш глыбокія, больш персаналізаваныя. Но зноў ж такі цікава, што там з шыі-псіхозам, так, бо таксама можна вельмі далёку в гэтых размовах з шыі-лялькай пайсці, але, магчыма, там стаяць нейкія абмежаванні. Ну і цалкам уже, калі ўзгадаць дзяцей, дзецюкі гуляюць з лялькамі нармальна, а старыя людзі, яны часцяком таксама сябе адчуваюць, як гэта, са сталым узростам ты становішся новым дзіцям часам. Таму, можа быць, гэта цалкам слушна гуляць з лялькай і размаўляць з ёй у такім узросце. Памятаеце, была неяк навіна пра тое, што, здаецца, у Амерыцы быў такі ці то эксперымент, але хіба гэта, канешне, не распаўсюджаная практыка, калі адзінокія
сталыя людзі самотныя, іх знаёмілі з дзеткамі з прытулкаў, которые таксама не маюць бацькоў, і канешне гэта ўсё яшчэ больш складаная тэма, тому што гэта ўзаемадзеянне жывых людзей і у сталых людзей, калі ў іх ёсць патрэба пра клопат, пра кагосьці, там пра тое, каб падзяліцца досведам, і а ў маленькіх дзяцей таксама ёсць патрэба, каб пра іх паклапаціліся і каб была пэўная любоў і вось усе гэтыя рэчы, то яны як быццам бы вось знаходзілі адно аднога, і у выніку шчаслівыя былі і адныя і другія. Вось, але канешне я не ведаю падрабязных кейсаў, прынамсі было такое, хаця мне здаецца, што гэта вельмі складана арганізаваць так, каб прама штосьці вельмі шчаслівае з гэтага атрымалася і каб гэта было масавым. Ну, карацей, пабачым, што з гэтым усім здарыцца, але кіберпанк. Нас чакае кіберпанк. Сапраўды кіберпанк. Напішыце, калі ласка, што вы думаеце пра такіх лялек. Ці вы лічыце, што яны маглі б дапамагчы, напрыклад, у нашых рэаліях, так? Не паўднёвых. Ці хацелі б сабе такой усталасці у затым узросце? Ці вы лічыце, што, напрыклад, зараз даслаць такую ляльку вашай бабулі дапамагло б ёй? Я, напрыклад, лічу, што так. Евген, калі паслухаць твае навіны пра тое, як часта штучны інтэлект даводзіць людзей да самагубства, то не, я б не хацела для сваіх сталых сваякоў такую ляльку. Ну, я спадзяюся так, што там ёсць нейкія ўсё ж такі абмежаванні, можна колькі з яе можна размаўляць у дзень, ці нешта такое, не ведаю. Ладно, ідзем далей. Мілія, раскажы нам, калі ласачка, яшчэ цікавую таксама. Так, цікавостка з мінулага выпуска класная пра тое, што вось мы ўвесь час хвалюемся, што будзе з чалавецтвам, як паўплывае штучны інтэлект, ці не у выніку мы знікнем, ці будзем знішчанымі ім. Дык вось, Джафры Хінтон, вядомы як росны бацька штучнага інтэлекту, прапанаваў вельмі цікавую, хаця тут напісана дзіўную канцэпцыю. Каб абараніць чалавецтва ад звышразумнага штучнага інтэлекту, трэба надаць яму мацярынскі інстынкт, каб ён клапаціўся пра людзей, як пра сваіх дзяцей. Так? Вось мы нібыта ведаем, што маці і нібыта ў іх ёсць мацярынскі інстынкт, канешне, яна дзяцей любіць, яна не зробіць ім крыўды, яна пра іх клапоціцца, і вось Хінтон лічыць, што са штучным інтэлектам можа быць так жа, але канцэпцыю вельмі шмат і моцна крытыкавалі, праз тое, што на думку даследчыкаў само паняцце мацярынскі інстынкт спрэчнае і шмат у чым пабудавана на гендерных стэрэатыпах, рэлігійных ідэях і еўгеніцы. Таму што сапраўды ці ўсе маці, которые нараджаюць дзяцей, адразу іх любяць, пра іх клапоцяцца і адчуваюць вось гэта штосьці такое мацярынскае, безумоўна, не. Таму як гэта магчыма са штучным інтэлектам, складана, канешне, уявіць. Вось, напэўна, Лёша, ты гэтым ужо цікавіўся, штосьці цікава пра гэта таксама скажаш. Я тут шмат магу чаго сказаць. Ну, напэўна, трэба крышачку фактуры даць да Джефрі Хінтона. Гэта адзін з 3 чалавекаў, які атрымаў прэмію Нобелевскую. Не Нобелевскую па матэматыцы не даюць. Ці ён Нобелевскую таксама атрымаў? Падаецца, Нобель ён атрымаў. Не ведаю, чаму. Ладно, окей. Я не памятаю. Нобелевскую хімікі з DeepMind атрымалі. Ён атрымаў разам з яшчэ 2 дзядзькамі ў 12-м годзе, напэўна, прэмію Алана Тьюрінга. Гэта аналаг Нобелевскай у міры матэматыкі. Якраз такі за дасягненне ў свеце ML. І вось, калі кажуць росны бацька, гэта звычайна Хінтон, гэта Ян Лікун, які ў Фейсбуку працуе, это Йошуа Бенджо, дарэчы, які для нас вельмі выбітным чалавекам з'яўляецца, бо менавіта у пары з ім наш хлопец Зміцер Богданаў, пра якога я вам ужо распавядаў у 2014 годзе, зрабілі асноўны механізм, дзякуючы якому зараз усе нейрасеткі працуюць. Вось, там беларусы таксама крышачку да бацькоў штучнага інтэлекту меюць дачыненне. Так вось, Джефрі Хінтон гэта адзін з асноўных людзей у міры штучнага інтэлекту. Ён у сталым узросце, яму там каля 80 гадоў ці што. Ён навучыў шмат людзей, які на сённяшні час з'яўляюцца галоўнымі ў свеце штучнага інтэлекту. У прыватнасці яго вучням быў Ілья Суцкевер, які быў заснавальнікам OpenAI, зараз робіць стартап у сферы бяспекі штучнага інтэлекту. Таму да Джефрі Хінтона стаўленне вельмі паважлівае. Тое, што ён звычайна кажа, гэта мае доўгія наступствы. Але апошнім часам ён стаў негатывістам вельмі моцным. І вось гэта яго навіна пра
пра мацярінскія інстынкты яна хутчэй за ўсё звязана з яго страхам перад штучным інтэлектам. Ён апошнім часам кажа, што мы зараз ствараем розум, які не чалавечы, які хутчэй за ўсё нам будзе шкодзіць. Гэта асноўная яго думка. Ён кажа, што мы ствараем іншаземцаў на зямлі і аб гэтым не думае. І ён такі аларміст у гэтым плане. І яго звычайна ён заходзіў з вельмі такімі думкамі дзёрзкімі. Ён нават казаў там амаль што трэба спыніць стварэнне штучнага інтэлекту. Вы уяўляеце сабе чалавек, які на сваіх плячах зрабіў штучны інтэлект сучасны, кажа, што трэба спыніцца. Таму што мы робім нібыта тое, што ніколі не зразумеем. Іншаземны розум мы робім у сябе на планеце самастойна, не разумеючы. Яго праз гэта пачалі кэнселіць, казаць, што ён ужо проста стары дзед. І ён пачаў свае фармуліроўкі памякчаць. І вось адна з гэтых фармуліровак, мне падаецца, памякчальная, гэта мацярінскі інстынкт. Вы не хочаце спыняцца? Окей, тады давайте зробім так, каб сеткі максімальна падобна да чалавека абвучаліся, у тым ліку, каб былі мамы, і тады гэты штучны інтэлект, неземны розум, ён нібыта хаця б нашыя каштоўнасці ўпітае ў сябе. І мы будзем хоць неяк упэўнены ў тым, што ён будзе з людзьмі на адной хвалі. Вось такая там гісторыя з гэтым Джефрі Хінтонам. А ведаеш, я таксама падумала, вось калі ты сказаў, што думалі, гэта можа быць звязана з узростам, я таксама падумала пра тое, што не пра тое, што там здзіцянеў ужо, але калі ў чалавека сапраўды такі ўзрост, і напэўна гэта ўзрост нейкіх пераасэнсаванняў, і гэта восень яго жыцця, і ён неяк па-іншаму на ўсё глядзіць, можа быць, і мае больш таксама страхаў і трывогаў, і таму вось такім алярмістам стаў. Ведаеш, у яго шмат інтэрв'ю выходзіць, ось там шмат мільённых, ён ходзіць па розных каналах, ён вельмі адкрыты да інтэрв'ю. Калі паглядзець за апошняе інтэрв'ю, літаральна там тыдзень таму выходзіла вельмі рэзананснае інтэрв'ю, ён для сваіх 77 гадоў размаўляе вельмі добра. Па яму ў жыцці, вось не чытаючы яго тэксты, калі на яго глядзіш, ты не бачыш там ніякай ні дэмэнцыі, нічога. Гэта выдатны навуковец, які вельмі спакойна і вельмі дакладна распавядае магчымую будучыню. І шчыра кажучы, калі я яго слухаю, мне ўражанні такія вельмі дзіўныя, бо гэты чалавек ведае, што ён кажа, ён вельмі ўпэўненым голасам кажа, што мы рухаемся кудысьці не туды. Вось, таму раю. Так, а што ён адказвае на крытыку? Што ён адказвае на крытыку? Таму што калі даследчыкам... Ён не адказвае на крытыку. То бок мацярынскі інстынкт гэта ж не кнопка, вось і там неяк яе не ўбудуеш. У сэнсе ён не проста прапановвае, ён, канешне, зацікаўлівае сваіх студэнтаў у тым ліку, і ў яго, напэўна, нейкія напрацоўкі ёсць. І я думаю, што яны з Ільёй Сускеверам вельмі ў добрых стасунках да сіх. Я думаю, што яны з Ільёй Сускеверам у яго кампаніі нешта робяць. То бок ён распавядае, а з іншага боку ён яшчэ гэта укладае ў галовы сваім студэнтам і сам удзельнічае ў распрацоўцы гэтых механізмаў. Проста яны не папулярныя, пра іх няма сэнсу зараз казаць, калі хтосьці гэтым займаецца. Ты же Ілья Сускевер робіць кампанію па бяспецы штучнага інтэлекту, ўжо мільярды грошай прыцягнуў, але мы цягам году не ведаем нават, чым яны займаюцца. Магчыма, яны там якраз такі займаюцца тым, што мацярінскія інстынкты да штучнага інтэлекту прывіваюць. Хацеў бы, Лёша, вучыцца ў Хінтона? Ой, ты што, я б не пацягнуў. Это дзядзька мирового ўзроўню. Ладно. Я знайшоў цікавую навіну пра Хінтона. Вось, я яе таксама прыносіў, але мы яе выкраслілі. Не важна, я яе все равно прынёс. Значыцца, Джефрі Хінтон распавёў у адным з інтэрв'ю, што нейкая яго былая, як ён кажа, girlfriend, кінула яго, яму 77 год, я не ведаю, ці яны выкарыстоўваюць яшчэ слова girlfriend. Карацей, некая яго жанчына кінула яго, выкарыстоўваючы чат GPT. І ён прыводзіць прям прыклад, што яна скарысталася чат GPT, каб сфармуляваць, якім ён кажа, якой крысай ён быў, пацуком, якім ён быў, і аддала яму вынік чат GPT. І гэта, напэўна, даволі такі балючы спосаб кінуць. Яна жорсткая, вось жа сучка. Так, менавіта Джефрі Хінтона, які зараз баіцца ўсіх чат-ботаў, выходзіць на ўсе інтэрв'ю магчымыя. І вось гэта адбылося літаральна. То бок яна зрабіла гэта спецыяльна? Наўмысна зрабіла, каб яго зраніць? Так, я думаю, што яна ведала, хто такі Джефрі Хінтон, не? То бок, чым ён займаецца, я думаю, таксама ведала, таму вось. І гэта цікава.
І я адразу выпраўлюся, бо паглядзеў хуценька гісторыю Джефрі Хінтона. Ты быў правы, канешне, ён кроме прэміі Алана Тьюрінга ў 18 годзе, ён атрымаў яшчэ прэмію, быў лаўрэатам Нобелеўскай прэміі ў 24 годзе у складзе каманды, так, якая займалася, а вось чым займалася, трэба пабачыць. Ну, напэўна, хіміяй, не? Белкі яны там распрацоўвалі. Не, па фізіцы, падаецца, па фізіцы. Фізіцы? Вось, а я пакуль Лёша шукае, таксама прынёс вам яшчэ адну навіну, такую, насамрэч, каротенькую і таксама на падумаць. Гучыць яна так, я працытую. Актывісты ладзяць галадоўку перад офісамі Anthropic і DeepMind. Вось. І вы можаце рознае думаць пра розных актывістаў, так? Але сам прэцэдэнт цікавы. Так? То бок людзі прыходзяць з такімі міні-білбордамі, на якіх яны пішуць, тыпу, вось, галадоўка дзень такі, і тыпу Anthropic спыні гонку да агульнага штучнага інтэлекту. Так, AGI, які, магчыма, вы чулі. Вось, і таксама вы чулі, магчыма, што, напрыклад, мэта кампаніі OpenAI гэта дасягнуць AGI. Вось, і яны насамрэч прям гоняцца. І мы вам таксама прыносілі прыклады таго, што часам праз гэтую гонку не думаюць пра сейфці, пра бяспеку гэтых мадэляў, праз гэта людзі, на жаль, ці забіваюць сябе, ці забіваюць іншых. Карацей, вось людзі таксама пратэстуюць і такі спосаб. Ну вось Джефрі Хінтон, напэўна, адзін з самых яскравых і самых такіх папулярных AI не негатывістаў, але спыняльшчыкаў. А Юткоўскага не будзем тут? Юткоўскі, да яго карацей. Юткоўскі есть такі дзядзька, ён напісаў Гаррі Поттер метады рацыянальнага мыслення, ён сам называе сябе навукоўцам, напэўна, можна яго лічыць навукоўцам, і ён той чалавек, які казаў, што трэба бамбіць дата-цэнтры 2 гады таму ракетамі. Ну, жартуючы, канешне, але ўсё ж такі ён адзін з самых галоўных лічыцца ў прыватнасці некаторымі людзьмі тэхнадумераў, але у навуковым асяроддзі да яго стаўленне вельмі такое слізкае, таму што ён не быў фундаментальным навукоўцам ніколі. А супольнасць яго так нібыта ўспрымае шырокая. Таму Джефрі Хінтона большая павага, насамрэч. Ну і Нобелевская, я ўзгадаў гэтую гісторыю з нобелевскім лаўрэатам, яна вельмі таксама досыць цікавая, стыдна, што я не ўзгадаў яе раней. Нобелевку даюць за усе навукі, акрамя матэматыкі. Там ёсць розныя гісторыі, кажуць, што ў Нобеля жанчына была матэматыкам, і яна яго кінула, ніхто асабліва не ведае. А можа, хто ведае, напішыце ў каментарах, напэўна, хтосьці ведае. Але у 24 годзе далі Хінтону і вось не памятаю, ці камусьці яшчэ, напэўна, да, так, Джон Хоппілфілд. Ім абодвум далі прэмію за дасягненне ў машын-лёрнінгу. І гэта выклікала вялікае абурэнне публікі, таму што гэта лічы, што Нобелеўка за матэматыку. Ну, гэта не матэматыка, але машын-лёрнінг і штучны інтэлект гэта ўсё ж такі матэматыка, гэта вектары матрыцы. І там кажуць, што праз гэта Нобелеўскі камітэт хацеў проста паказаць, што ім вельмі важна тэма штучнага інтэлекту. Ну, але ўсё ж такі быць лаўрэатам Нобелеўскай прэміі і прэміі Алана Тьюрінга, ну, я не ведаю, ці ёсць яшчэ такія людзі. Карацей, Джефрі Хінтон гэта проста, мега-мозг. Гэта... Слухай, ведаеш, ты мяне зацікавіў паглядзець нейкі інтэрв'ю з ім, сапраўды. Яны крутыя, паглядзі. От ты кажаш упэўненым голасам, так, бо я такое люблю. Ён круты, раю. Я глядзеў адно з інтэрв'ю Юткоўскага таксама. Вось, я не да канца, не тое, каб я вялікі фанат яго, але мне падабаецца глядзець на розныя бакі спектра. Вось, ну і Юткоўскі таксама даволі ўпэўнены, кажа. Таму агулам. Юткоўская кніга класная, пачытайце. Гаррі Поттер метады рацыянальнага мыслення, проста шыкоўна. Я калісьці чуў пра яе, можа нават спрабаваў чытаць, вось не памятаю. Ну ладно, неважна. Ці ёсць у вас яшчэ нешта, бо я все яшчэ бачу, што у нас ёсць трошачкі часу і хачу дакінуць яшчэ адну навіну, бо я ведаю, як я добра прывязаць к лакальнаму кантэксту. А у нас ёсць, звычайна тебе скончваецца час праз 2 гадзіны. Ну, я вось зараз гляджу, і трошачкі часу у нас ёсць. Адкрыў новы дакумент з планом. У мяне тут ёсць запасны сцэнарый, я іду па яму яшчэ. Ладно, насамрэч, я хачу распавесці вось гэтую тэндэнцыю апошнюю і можа таксама паслухаць слухачоў, бо я думаю, шмат слухачоў у нас працуе ў айцішцы. Тэндэнцыя значыцца такая. Кампаніі яны лічаць, што ўсё, шыі ўжо проста дасягнуў найлепшых узроўняў і можа замяніць нам цалкам нейкі тэк-саппорт, напрыклад. Вось все, нам не патрэбны больш тэхнічны саппорт. Ну, рукі хай робіць.
Вось. І мы заменім на шыі, і все нашыя кліенты будуць звяртацца да шыі, а потым у нас будзе літаральна некалькі чалавек на бэкап, так, на выпадак, калі шыі нешта не зможа дапамагчы. І так зрабілі у мяне зараз у галаве 3 кампаніі. 2 навіны і одна рэальная кампанія тут у Нідерландах, про якую я таксама хочу распавесці. Значыцца, 2 кампаніі з навін, гэта Кларна. Магчыма, тыя, хто жывуць у Еўропе, карыстаюцца Кларнай. Гэта штука, якая дапамагае, агулам это фінтэк, і праз яе можна сабе браць, набываць штукі у разлік на 3 плацежы без камісій. Гэта вось галоўнае, чым яны вядомыя, і людзі часта карыстаюцца. Не, яшчэ сайт Кларнет. Ну, карацей, вось, это фінтэк. Яны так зрабілі. Гэта Taco Bell. Это такі фастфуд амерыканскі. І трэцяя кампанія, про якую я хочу таксама сказаць, гэта Atlassian, конечно ж. І вось зараз у Амстердаме Atlassian звальняе 150 чалавек. Вы можете сабе видеть? Амаль усіх. 150 чалавек, якія... Ну, колькі, па-перша, Atlassian кампанія, якая робіць адзін з найбуйнейшых софтоў для супрацоўнікаў у сферы IT. Колькі у Atlassian чалавек працуе? Я думаю, там 1010, ну ладно, может 1050 працуе, трэба паглядзець. 100%. Так, з нідерландскага офіса... Ну, гэта зусім фігня. З амстердамскага офіса звальняюць амаль усіх тэк-саппорт спецыялістаў. Окей. І гэта вельмі цікавы прэцэдэнт, бо яны лічаць, ці іх кіраўніцтва лічыць, што шыі спраўляецца дастаткова добра. І вось я таксама гляджу на іншыя прыклады, так, і Кларна, якая таксама так зрабіла, яны ў выніку што павінны былі зрабіць, калі зразумелі, што в шыі ўсё ж такі не да канца пакуль можа дапамагчы, яны пасадзілі на тэлефоны ці на e-mailы, так, яны пасадзілі сваіх інжынераў, бо яны так хутка пазвальнялі людзей, што яны проста павінны былі пасадзіць сваіх інжынераў на тэлефоны, дапамагаць кліентам, кастамерам з тэхнічнымі праблемамі. Taco Bell яны замянілі вось гэтыя, ведаеце, якія drive-thru, як гэта называецца, калі ты на машыне праязджаеш і замаўляеш сабе ежу, так, як у Макдональдсе такое ёсць, там, у Старбаксе. Аўтаматы вось такое по замаўленню. Так, у Taco Bell, і вось гэтыя аўтаматы, з якімі ты размаўляеш, де McDrive. ты кажаш, што я хачу. Так, типу McDrive. Я хачу там бургеры, картошку, вось такія штукі. Яны туды паставілі, типу, галасавыя шыі і таксама звольнілі людзей. І таксама стыкнуліся з тым, што часта шыі нешта не разумеў, памыляўся нават на простых замовах, потым людзі атрымоўвалі свае замовы не ў тым памеры, не той якасці і так далей. І вось мы маем такія прыклады, але ўсё роўна проста цяпер звальняюць людзей ўжо ў тэхнічных кампаніях. Ну, фінтэх таксама вельмі тэхнічная, але умоўна Taco Bell гэта фастфуд у першую чаргу. Мне цікава ваше меркаванне на гэты конт, але мне таксама цікава меркаванне слухачоў. Ці мы не робім адны і тыя ж памылкі зашмат давяраючы шыі, і наадварот мы спрабуем гэта, і ў кагосьці ў выніку атрымаецца, і той атрымае нейкі вялікі прыбытак. Не ведаю, ёсць нейкія думкі тут? Я пакуль памылкі запішу, а вы... Ах ты якая. Я дадам, што... Не дадам, а скажу. Напэўна, трэба разабрацца, каго яны дакладна звонілі, таму што тэх-саппорт у айцішцы, ён складаны. Там ёсць некалькі ліній, L1, L3, L2, L3, L4 і так далей. Чым глыбей лінія, тым больш тэхнічна адукаваным ты павінен быць. Даходзіць да таго, што на саппорце сядзяць сапраўдныя інжынеры, якія могуць код пісаць і фіксы закідваць. Гэта саппортам таксама называецца. Хутчэй за ўсё звольнілі людзей, якія былі на L1, якія проста адказвалі на паведамленні, стваралі задачы. То бок проста... Так. Ну, проста былі такой, ну, гучыць не вельмі добра, але гучыць пракладкай паміж базай дадзеных і базай, куды трэба запісаць праблему. Часта яны таксама вырашалі проста не самыя складаныя тэхнічныя праблемы. Гэта ўжо іншы саппорт, які вырашае праблему. Да, вось яны трошкі вырашалі праблему. Ну окей. Тое, што зводнілі і павяртаюць інжынераў, гэта прыкра, канешне. Спачуваю інжынерам, якім давялося быць супрацёрамі. Я думаю, што гэты тренд будзе працягвацца, і тое, што зараз адлігай там гэтыя кампаніі павяртаюць нейкія вакансіі, гэта ніяк не значыць, не гаворыць аб тым, што яны цалкам павярнуцца.
гэтая тэхсапорт у прыватнасці знікне ў той момант, калі замест чалавека на другой стороне таксама на другім баку таксама будзе штучны інтэлект, а гэта калісьці будзе. Мы будзем чату GPT казаць: возьми Теслу у таксоўцы, зганяй, купі мне MacBook. Ой, не MacBook, а Big Mac. Все, Тесла поедзе аўтаматычна, пракамунікуе з гэтым сапортам аўтаматычна, просто прыедзе ў акенце, забярэ твой бургер і паедзе назад. Бок праблема пакуль існуе, пакуль ёсць чалавек на тым баку, але з того боку таксама зараз шмат з'яўляецца стартапаў, якія замяняюць людзей, якія ў сапорт звяртаюцца. Ты просто тлумачыш асістэнту, што табе трэба, а асістэнт замест цябе ўжо ідзе ў сапорт і звяртаецца. Туды мы імкнемся. Дзякуй, цікавыя думкі. А мы пераходзім з вами да памылачак і вершаў. Эмілі, я памылачкі, я ведаю, што ў тебя запісана, але ў мяне ёсць адна, якую я запомню, я звычайна не пішу, але сёння, Лёш, не мышцы, а цягліцы. Цягліцы, дзякуй. Я думаў, што нешта не тое. Я прям вось казаў, мне сорамна было. Можна я тут толькі пракаментую. Можаш аж так не адчуваць гэтае пачуццё сораму, бо у літаратурных слоўніках слова мышцы таксама ёсць. Ну хто гэта, крапіва там ці хто? Крапівак? У слоўніку Кандрата крапівы? Так, у яго там агулам рускі слоўнік просто. Так, гэта гледзячы, на што мы абапіраемся, але безумоўна тут, калі гэта слова лашчыць слых, то чаму? Не, дарэчы, пра слух і слых. Слых. Сёння у нас было вось гэты слух, ці на слуху, на слыху, слыхы, буйныя, націск, схлусіць, націск на у, схлусіць, не хлусіць, зноў жа учы-ючы, неіснуючая, якая не існуе, ці які не існуе. Мне падаецца, выпадак на у сэнсе, калі мерыць па таму, калі мы навучымся казаць учы-ючы. Тады лёш па тым. Фак. Калі выміраць па тым. Добра. Карман, кішэня, шэпт, не шопат, па кім, ці па кім, па ім. Па кім, па ім? Па яму. Па ім, окей. Быў правы, лепш сказаць, меў рацыю, таксама калісьці узгадвалі. І калі хлопцам, то абодвум. Усё вельмі яшчэ было, знаеце, ведаеце у мяне, ну гэта ўжо русізм похожы, падобны. Мізінец. Ёсць у нас такі мізінец? Мезенец? Ну, мізінец, у сэнсе малы палец. Мне падаецца, ён так кажется мезенец, не? Так. Ну, я назваў его мізінец. А як правильно? Мезенец. Мезенец? Так. Мезенец ці мізінец? Там няма і, наколькі я памятаю. А другая і? Мезенец. Мезенец? Ё-маё. Добра. Потым перформанс мы называлі, але гэта англіцызм, як его замяніць? Імпрэза. Відовішча. І апошняе. Чэсна. Можна выкарыстоўваць у беларускай мове? Можна. Ці гэта розныя словы ўвогуле? Можна. Чэсна ёсць слова. Чэсна? Так, чэсна. Я чэсна кажу. А, яшчэ мне заўсёды, я апошнім часам слухаю, нават не так. Апошнім часам все больш і больш беларусаў сталі казаць рабяты. Але раней чамусьці мы так не казалі. Ну, я прыватнасці не чуў гэтага слова і не ведаю яго адпаведніка. Яго не існуе, ці гэта новае нейкае слово, ці яно было, просто мы яго не выкарыстоўвалі. Гэта не новае слово, яно было, можа быць, просто не так часта выкарыстоўвалася. Гэта не русізм. Але я не ведаю дакладнай этымалогіі, але цалкам натуральна. Просто хутчэй за ўсё ў слоўніках будзе, што рабяты гэта хлопцы, але калі, напрыклад, я звяртаюся і ёсць дзяўчаты і хлопцы, я часамі кажу рабяты, але я маю на ўвазе ўсіх. Я ведаю, што многім гэта не падабаецца. Чаму? Ну, у польскай жа мове таксама, там, калі ў натоўпе ёсць мужчыны па аднаму, калі ёсць жанчыны па іншаму.
Ёсць такое, але многім просто не падабаецца гэтае слово рабяты, бо яно ж такі гучыць як вось ребята, так, Ну, так, і тым больш калі ты звяртаешся і да дзяўчатаў і да дзяўчынак да хлопцаў і кажаш рабяты, бо хутчэй за ўсё рабяты гэта ўсё ж такі хлопцы, але яно ёсць. Я спрабую вспомніць, все сяджу, не магу, нейкая песня, у якой спяваецца рабяты, нешта там тваім камандуюць атрадам. Штосьці з Расійская песня? павінна быць. Штосьці з крапівы? Па-беларускую, думаю, дзе Серожа Башлыкевіч спявае трошкі на трасянцы. Магчыма, я забыўся. Неважна, калі вы раптам мяне зразумелі, я буду вельмі ўдзячны, калі вы падкажаце. Эмілія. Пішыце песню. Я ўгадаю гэту песню з 2 нот. Добра, вершы. 2 вершы. Давай, Чытаю 2 два вершы. Адзін з іх напісаны штучным інтэлектам, другі беларускім паэтам, маладым, таленавітым і рэдактарам-перакладчыкам. Таму, так, здача ўсё тая ж, здагадацца, дзе чый. Добра, першы. Вецер спытае, на якой мове мы размаўляем. А я не знаю, бо ён, як прыйшоў, то разабраў мою мову і навучыў сваёй. Я да сёння дарма шукаю мае моўныя сховы у лоне і берагі. З ягонай мовай я безабаронны, але свабодны. Ценем на плечы кладзецца моўная плынь, заплюшвай вочы і спі, пакуль ён складае слоўнікі з марскога камення і сонца, выбірае найлепшае і жывое. Гэта першы. Да каго падобна? Хер ведаю, Я прабачце, маўчу. я не ведаю, я ўсё, я зліўся. Так, Ты ж давай, уже звычайна трапляеш. Добра, і другі. Ліначку. Звычайна, адзін раз было. 2. Я не памятаю. Окей. Верасень у несвабоднай краіне праходзіць па пустых вуліцах з пахам прагорклага хлеба і металічнага неба. У вокнах цёмныя цені, а дрэва ў двары спраўджваюць свае карані. Шукаюць зямлю, дзе яшчэ няма межаў. Кожны ліст як подпіс часу, і вецер тут не пытае дазволу. Ён змыкае твае словы і робіць іх сваімі. Як палі зерні, чужыя, і ўсё яшчэ шэпча пра волю, якой няма. Пішыце, калі ласка, што з 2. Чыё? Дзякуй. Загадзя. Ну, Евген, давай Вельмі класна. рабіць свае стаўкі. Ну, давай, конечно, давай. У меня поменялось, конечно, меркаванне. Добра, другі напісаны чалавекам, першы штучны. Сур'ёзна? Блин, у нас заўсёды па-рознаму. Ты меня кожны раз так пытаешь, серьезно? Блин. Ну, мне другі штучны інтэлект праз тое, што мне падалося там неяк дзіўна скочыць рыфма неяк дзіўна. Так, а мы не накидываем нашим слухачам ніякіх сваіх думак не навязываем, а мы даем прастору на подумать. Блин, я навогул хацеў запісаць тое, што Эміля кажа у онлайне, у чаты GPT запытаць. Ці гэта ты напісаў? Твоё? Эміля, ты можаш потым яшчэ нам распавесці промпт, якім ты генеравала ты варыянт, які штучна інтэлектуальны? Бо цікава, насамрэч. Насамрэч, так, я пакутавала, ведаеце, калі я са штучным інтэлектам гэта рабіла, таму што я вось вельмі люблю гэты час, калі там вершы зацягваюць, і ты пачынаеш чытаць першы, другі, асабліва калі яны там рыфмаваныя, а потым ідзеш у чат GPT, і ён табе такой бязглуздзіцу выдае, і гэтыя промпты ты пішаш, перапісваеш, і карацей, складана. У наступным выпуску раскажу, бо акурат памучылася. Агонь. Клас. Дзякуем усім. Можна я тут дадам, хацела сказаць, калі пра памылкі выпраўляла, калі я слухала мой родны падкаст, то ведаеце, што я зразумела, што, канешне, я зачараваная моцнымі галасамі хлопцаў і цікавай інфармацыі, якую яны даносяць, але яшчэ я увесь час слухала іх на памылкі, і мне захацелася іх запісаць. І я думаю, боже, што гэта за жахлівая дэфармацыя. І гэта прыйшло з нашага падкаста, калі я слухаю і штосьці сабе азначаю, і я увесь час себе адзёргвала і спыняла, калі ласка, так не рабі. Хоць не тое, каб там памылак было шмат, канешне ж не, але ну ўсе мы памыляемся, вам здараецца. Не ўсе. Карацей, жах. Ладно, дашлі ім тады ўжо агулам. Скажы, вельмі дзякуй, вось выкаціла спіс. Наступны раз, калі ласачка. Але ты можаш быць спакойная, калі што,
У нас таксама не ведаю за Еўгена, але ў мяне дакладна з'явілася гэтае спаборніцкае пачуццё, калі я такі чэсна, няма чэсна беларускай запішу. Але потым пры канцы оказывается, што все роўна я сёння не выйграў, але я буду намагацца наступным разам. Ну, цікава. Добра, мы дзякуем вам, наши паважаныя слухачы і слухачкі, за тое, што паслухалі ўжо 7-й выпуск гэтага падкаста. Мы выходзім кожныя 2 тыдні, мы збіраем самыя цікавыя навіны пра штучны інтэлект і тэхнічныя, і нетэхнічныя. Правда, Эмілія? Вось. І вельмі рады таксама чытаць вашыя каментары, бачыць вашыя падабайкі. Калі ласка, прыходзьце, каментуйце, давайце абмяркоўваць. Асабліва спадар бутэлька піва. Так. Все так. І все астатнія Чакаем. спадары і спадарні. Дзякую вам і пабачымся праз 2 тыдні. Дзякуй. Пакуль.